Прывітанне, мае шаноўныя гледачы, вітаю вас на сваім стрымы па The Long Dark. Так, мы, дарэчы, сёння будзем з новымі наладамі мікрафону гуляць. Таму, калі што, пішыце, званіце і ўсё астатняе. Чакайце хвіліначку, там хтосьці ржаў мяне на фоне. Зараз усё паправлю. Так, готовы я. Чакайце, праверка, ўсё. Па сутнасці можам пачынаць. Будзем сёння новую гульню пачынаць, таму што нагадаю, што мы ў мінулы раз загінулі ад таго, што насамрэч, як для першай спробы было няблага, на мой погляд. 22 дні пражыць, пры гэтым прасцім, дапусціўшы вельмі шмат памылак. Асабліва вось на мінулым стрыме можаце паглядзець. Першая памылка, якую зрабіў я, гэта тое, што мы сядзелі на адным месцы даволі доўга і спрабавалі выжыць за кошт таго, што вось так паліць вогнішча. То бок я, як збочная, хацеў, каб вогнішча гарэла 3 дні, но і ачыўку атрымаць, і ўсё такое. Усё было б так, як і меркавалася, але на таемнічым возеры не пашанцавала вельмі з надвор'ем. У мінулы раз была мужчына, значыцца, зараз будзе жанчына. Так, што яно дае бонус цяпер кава, энергетыкі, шпрыцы, дапамагаюць больш? Не трэба. Не трэба вось гэта. Арганізм патрэбна 10 калорый. І халодны сінтэз, наколькі мне падаецца, вы ўстойлі да холаду, атрымаць пастаянны бонусы +2 да тэмпературы ў адчуваннях. Вось гэта так. А што ў нас тут яшчэ? Вось гэта я не памятаю, дзе гэта бяруцца. Трэба будзе, мабыць, на стімаўскай версіі гульні. Ну так, вядома, што мы будзем гуляць за усімі вось гэтымі вось штукамі. Бо інакш як нам пражыць? У гэтых выпадках, нам трэба, калі што, нагадаю, 1000 дзён пражыць. Калі мы гэта зробім на няпрошаным госці, пры гэтым пры ўсім нагадаю, што мы да гэтага не гулялі. Вось мінулыя стрымы, серыя стрымаў 5 штук, хіба што. Яны былі першыя спробы ўвогуле ў маім жыцці. Там быў госць 1, значыцца, гэта будзе госць 2. Зараз паглядзім, куды нас закінем. Вось, а хацелася б, дарэчы, усе гэтыя дасягненні з Steam зрабіць на гэтай складанасці. Як было сказана, што большасць людзей, якія згубіліся ў прыродзе, паміраюць ад сораму. Так яны паміраюць ад сораму. Што я не так, я патрапіў гэта. На мой погляд, гэта галаслоўна. Так, штосьці мне падказвае, што мы недзе каля мора знаходзімся. Штосьці гэта нагадвае ўжо мне. Мапа я маю на ўвазе. Альбо гэта Усцешная даліна. Так, як адсюль спусціцца, чакайце. Я не хачу ног сабе паламаць, бо ў нас зараз жа ж нічога няма. Так, вадаспад бачу. Вадаспад, чакай. Ага. Не, гэта не Усцешная даліна. Уцешная даліна, гэта 100%. Ну што, пойдзем тут. Сядзем на кукішкі, да пойдзем туды. Ваўчына ідзе там? Блядь. А мы акурат да яго. Чаму я яго не заўважу адразу? Так, ён за гару заходзіць, добра. Нам ад яго трэба адбегчы.
Зараз трэба, карацей, зразумець, дзе мы. На якой мапе. Так, холодно, дзяўчына, холодно. Не абяцаю, зусім не абяцаю, што мы... Все не выживем. Давайте так. Все ж таки ў мінулы раз, і все. Я здагадаўся, дзе мы. Мы на Уцешнай даліне. Я просто гэтую пагорачак не памятаю. Так, пакуль па тэмпературы ўсё добра. Дровы ёсць, узялі вугельчык. Тут пуста. Зараз зойдзем у бункер. Так, Уцешная даліна, гэта добра. Гэта цудоўна, гэта невыдатна, але добра. Нам зараз трэба саграцца, так, саграванне працуем. Схавай пакрывасачка, гэта ўсё. Зараз мы бункер гэта падлутаем. Што магчыма, калі што сюды, можа быць, павернемся, а можа і не. Ну, бо гэтага цвікадзёра няма. А ад таго мы гэтую шафу не адкрыем. Звычайна там нічога няма, але ўсё ж такі часам здараецца, што карыснасць у гэтым ёсць. Так, дзякуй боку. Мы гуляем не на пакутах, і ў нас тэмпература дазваляе тут знаходзіцца ў гэтым бункеры. Так, на пачатку ўсё ж такі запалкі нам патрэбны. Інструменты, вядома, і ўсё такое. Металличная полиция. Тканіна, дарэчы. Так, ну давай, руками 5 штук. О, выдатна, паўгадзінкі. Я штосьці не бачу, каб у мяне тэмпература расла. -3, 0. А, таму што 0. Гэта што, дзяўчына такая ў мяне? І дрыць, калаціць, але ж ты страшна. Тут мы гэта ўжо залуталі. Так, на распальвач. Яшчэ распальвач. Слухайце, мы тут зусім ніяк. У нас ужо вечар, дарэчы. У нас ужо вечар. Калі нам трэба бегчы, то трэба бегчы. Распальвач у нас ёсць. Зараз мы толькі праверым. Забіраем газету. Менавіта дзеля гэтага. 17 хвілін. Не буду гэтага рабіць зараз. Так, вось па закуточках пробяжымся. Каб нічога нідзе не прапусціць. І паколькі ў нас тэмпература не расце, мы тут не саграваемся, пакуль у нас няма адзежы. Нам трэба бегчы. Правда? Правда. Так, па адзенні у нас усё кепска. Жосць. Нам трэба бегчы, зараз будзе у хату. Там будзем хавацца. Адпачылі, таму зараз можа абмоткі толькі нейкія зрабіць. Павязку, магчыма таксама, што павязку, але абмоткі што бракуе? Чакай. Швейны набор. Ну вось яна хустка. І все такое, швейнага набору няма. Так, значыцца, робім сабе вось павязку адную, 10 хвілінак, ну 2, калі каб хто нас сустрэў па дарозе, то мы маглі б сабе
троху падшыць. Усё, трэба бегчы, бо зараз будзе халадно. Так, дзяўчына, так, вядома. Збіраем мох. Супраць ветру, оу. Усё гэта кепска выглядае. Уже рызыку маем. Так, там у нас хаціна, там у нас самалёт. Трэба ісці да самалёта, бо там ёсць адзенне. Потым пячора, потым хата. План даволі просты. Буду спадзявацца толькі на тое, што адзенне мы знойдзем і не надта шмат згубім здароўя сабе. Так, олень гэта добра, значыцца тут вакол не будзе, значыцца мы проста спакойна сабе пройдзем да самалёта. Ну, адносна спакойна. Можна, дарэчы, ось. Да, блядь, выбачаюся. Это у мяне, калі што, Teams. Вось так працуе, там жа ж у нас яшчэ ёсць бункер у тым баку пад ахову ваўкоў. Але без паходніка туды цяжкавата. Так, здароўе губляецца, нам трэба спяшацца. Так. Тут нічога не будзе. Та ну. Давай, вось так. Блядь, дзяўчына. Пуста, ўсё пуста. Але варта было паспрабаваць знайсці. Усё пуста. Бомжы нейкія ляцелі на гэтым самалёце. Газіроўка, супер. Так, тут пуста. Зараз будзем валізкі себе глядзець. Не ў сэнсе сабе, каб нешта там з сабою ўзяць з валізаў. Луі Вутон, типа такога. Не гэта. Так, тут же ж не было нічога, так. Ідзем далей. Хутка, трэба ў пячору. Можа там удасца нам сагрэцца. Супер. Просто выдатна. Топавы світер. Вельмі добра. Шалік яшчэ. Ой, зараз будзе цёпла нам. І гэта выдатна. Кеды няблага.
Так, гэта мы не глядзелі. Глядзелі. Сюды, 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 сюды. Ух. Ух. Вельмі добра. Так. Наверсе былі валізкі. Так, обморожение уже отрабатываем амаль что. Треба хутчэй адсюль сыходзіць. Давай, дзяўчына, хаваемся. Так, трошечки обмороження. Гэта кепска, вядома, але выбора не было тут. Ізноўку тут 0, ці колькі? Плюс 1, ужо лепш, чым у тым бункеры было. Трэба зараз толькі паглядзець, што мы там назбіралі, што мы апранулі, а што не. Так, сюды хадзім. Насі гэтае, так. Шалік, вядома. Гэта 0,6, гэта 0,8, выдатна. Так, ці варта нам зараз займацца? Вецер, вядома, нам псуе шмат чаго. Шмат чаго псуе. Паціху у нас расце тэмпература. Але адзінае, зараз у нас, магчыма, будзе ноччу. Ноччу вельмі кепска. І гэта азначае, што стане толькі горш. Насамрэч, што бок не мінус 4 будзе, напрыклад, а мінус 8 якіх. Тут у нас плюс 2 будзе. І вы ўжо бачыце вечар. Ці бегчы, ці што рабіць, слухайце, ну. Каб я хацеў, я б пабег. Але тэмпература мяне трохі хвалюе тэмпература. Кашуля гэтая падзёртая. Гэта можна разабраць на скуру. Ці шотка бескарысная, яе трэба сабраць проста. Кашулю таксама мяркуем. Ну, пакуль тэмпература спрыяе, нягледзячы на тое, што ноч. Плюс 1 засталося ўжо, бачыце? Што такое? Я тупо на схіле ўвесь гэты час стаяў. Фу, рызыкоўна. Гадзіну згубіць на тое, каб сабраць. Магчыма, толькі што з прыходам ночы вецер паясцішэе. Так, добра, мы хаця б у белай зоне. Бачыце, у нас ужо 0. Усё. Нам трэба бегчы. Вось у такіх варонках трэба бегчы. Маражэнне ёсць. З гэтым нічога не зрабіць. Нам трэба бегчы да хаты, не губляючы час ні на што. Так, мы не дабяжым, калі што. Дабяжым да асноўнай хаты. Там, дзе гэтая сидзела баба, памятаеце, калі глядзелі сюжэтку са стрэльбою, там все такое, якая мужа свайго заваліла. Ну як заваліла, у сэнсе таго, што нам яму не дапамагла, калі яго атакавалі ваўкі. А вось да малой хаты мы дабяжым. Вітаю, не то вітаю.
Гуляем за дзяўчыну, калі што. Будзем, як заўсёды, камбінаваць. Мужчына, жанчына. Так, потым я сюды павярнуся, калі што, пакуль што трэба бегчы. Вояць туды, ў гэты дом. Ваўкоў я не бачыў. Так, гэта самы пачатак. Мы на Уцешнай даліне з'явіліся. Трошачкі зусім залуталіся. Літаральна ні аб чым. Вось, і зараз будзем хавацца ў хацькі. Хаціне, і Паўлік, нарэз дарукі табе. Так. Так, усё. Што тут у нас, дарэчы, можна палутаць? Тут шафаў нема ж. І не было ніколі. Давай так зробім. Колькі у нас па тэмпературы? Плюс 4, выдатна. Трэба неяк дажыць да раніцы. Давай. Класціся спаць. Ты нічога не прапусціла. Насамрэч, Анюта, ўсё добра. Пакуль што ўсё спакойна. Паш, я там, дарэчы, табе пісаў у Дыскордзе. Зялёная, гэта значыцца ў нас... Гэта значыцца ў нас паўночнае зянне было ноччу. Так атрымліваецца. Мага душыць, паглядзіце толькі, а піць няма чаго. Яшчэ 2 гадзіны прыйдзецца, можа паспаць. О, все, можна палутацца хаця б. Як си маешся? Нормально, нормально, Паш, нічога новага, адзінае з навінаў такіх, вось толькі літаральна перад страмом атрымаў вядомасць аб тым, што цудоўна, гэта тое, што трэба. Вядомасць ад таго, што аўстралійскія сябры нашы, яны адкладаюць праект да кастрычніка ажно, і я гэтаму насамрэч рады. Бо працаваць адначасова на канадцу і на аўстралійцах было б цяжка, мягка кажучы. Так што ўсё добра. Лава, скрыня пустая, палічак няма. Пад лаваю штосьці ёсць, нічога няма. Так. Усё па сутнасці, так? Мы ў цепле, але без ежы, без нічога, таму нам трэба спяшацца ў хату. Сергей, вітаночки, вітаночки табе. Так, усё, пакуль цяпло, пазбіраем зараз шыпшыну хуценька. І бяжым у хату, каб штосьці знайсці сабе паесці, папіць. Цікава, рукавіцы яна апранула ці не? Не апранула. Вось так, хаця б маражэнне не павінно быць на руках. I've never been so hungry in my life. Крацей тэмку з еўратракам ты скіпнеш, а ў пятніцу адпрацуем. Вядома, дамовіліся. Так. Так, гэта шлях да амбару ж, так?
Jesus, it's cold. І не кажи, малая, бляха, холодно, трындец просто. Хто придумаў гэтае надвор'е, правда? Так, карацей, для ўсіх, хто не зразумеў, заўтра увечары, хутчэй за ўсё, я ў дзень пастрэмлю танкі нейкія, там па 2,5-3 гадзінкі. Вось. А ўвечары будзем разам з Мувам, чалікам, які тут заходзіў пару разоў, у Еўратрак ганяць. Там будзе вялікая колькасць людзей. Бляха ваўкоў. Бачыце, колькі. І вецер на іх дзьмуе, правда? То бок яны хутчэй за ўсё адрэагуюць на мяне. Жыш. Вось жа ж, а? Каб вас трасца. Давай уніз сюды лепш. Тут нема нічога. А тут ёсць. Ось, так што увечары заўтра пагуляем у Еўратрак яшчэ. Так, давай у хату. Хавайся у хату. Так. А воды можна хоць якой, а? Давай адразу ежу, воду, выдатна. Персики, гэта добра. А, смачная якая. Супер, просто. Зараз на сабе капелюшак зарганізуем, каб нам не было так холодно. Тут усё. Чекай, что там я взял за записку. Что за нотатки тут упали, а? Где она? Нотатка. Покинутая, добра. Это ничего важного. Дрова. Давай тут скинем дрова, до речі. Так. Эй, гэта мне не трэба. Это все скидаем. Ось так ось. У-у-у. Бери котелок з собою. Так, саме персики, це удобно. На столі нічого, під столом нічого. Feels like an empty pit. Если хочешь, малая. Тут все пусто, так, нічого нема. А запалки ж тут недзе былі заўсёды. Але не ў гэты раз.
А, капелюшик є, значить, робити його не треба буде. Чудовненько. А день не лайно, але лепше, ніж нічого, правда? Правда. Так, тут усе. Ходимо у той покой. До речі, я вчора корпувався у наладах мікрофона, так що, коли що не так з звуком, обов'язково скажите. Батончик. Все пусто. Неужели не будет запалок, а? Ось літерально нічого. Ей-ой-ей. Як так? Так, ось отсюль. Треба, до речі, ось тут розставити їжу нашу. Так, так. Ось так. Так, ну масло сюди поставимо. Ходимо спочатку наверх, потім у підвал. Сидимо. Діма. На всілякий випадок ще раз поглядів. Так, так. Поки що все виглядає не надто добре. А прочь одежи. А одежа у нас добре, хапаємо. Я з одежею задоволений. А ось запалок нема, інструментів поки що ніяких так само нема. Це не вельми добре. Дякую хоча б, що нож знайшли. Для гэтых бляшанок. Каб їх відчиняти. Шкарпети, добре. This stuff will come in handy. Так, кашулю ми розберемо, відомо. Гэта ми апранем, гэта добре. Пуста, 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 пуста. Треба буде до амбару вести. Так, поки що все. Ходимо вниз, зараз скинем в эту книжку, яку я знайшов, як паліво. Покинем її тут.
Так, мы здоровье школу губляем, правильно? Давай, з'ешь гэтае. Вось так. І выпі вось гэтае. Хай здароўе аднаўляецца хоць неяк. Так. Паліва сюды. Зараз будзем апранацца. Капялюшак насіць. Гэтае насіць, гэтае насіць. О, і гэтае насіць. Цудоўна. Тут у нас ёсць гэтае. Гэта так, шерстяны шведер. Свитшот лайно. Зразумела. Так, хадзі сюды. І збіраем. Так, свитшот, так. Замест гэтага. О, дарэчы. I'm starving. Да ладно. По тебе не скажешь так адразу. Што ты голодная. Так, у нас засталіся, яшчэ адныя панчохі нейкія. Тэрмабялізну знайсці сабе трэба. Ну і вядома, палепш. Гэта так. І пайшлі ў падвал. Паходніка няма. Так што... Чакай, Макс, як табе новы святочны дзень? Дзень малой беспілотнай авіяцыі? Адкуль гэта такі свята, што? Упершыню такое чую варва. Гэта дзе? А, блядь, ты пра павуцінку. Напэўна. Ты пра гэтае? Так, добра. 10 кіляў солі. Супер. Правады, скрыня кардонная не трэба. Тое, што адбылося за гэтыя 2 дні, на мой погляд, гэта проста цудоўна. Я стаў троху шчаслівейшы, калі што. І гэта, разумееш, гэта увасабленне... Металічная палічка, так, а то мне падавалося, што гэта... як яго? Ой, соль стаіць. Гэта увасабленне таго, што вось ты падтрымліваеш штосьці, чакаеш гэтага вельмі выніку, разумееш? І потым такі, ебаць, вось гэта вынік, вось. І ты да гэтага вось прычасны неяк, і такі, ох, заебісь проста. Я малайчына, усе малайцы. Ой, бляха, ну. Няма цвікадзёру гэтага. Ну, не, я б не казаў, што мы так дачакаліся, але нейкі такі добры прамежкавы вынік ўсё ж такі ёсць. І гэта прыемна. Эй! Спартыўная, ну разбяром спартыўная. Яны нам не вельмі падыходзяць, каб іх карыстаць. Бляха, дзяўчына, можаш неяк у сябе гэта ўсё выдыхаць, бо нічога не бачна. Выбачаюся.
Повертаемся. Сюда, сюда, сюда. Все пусто. Пусто. По кутах нічого нема. На землі нічого нема. Подлога чистая, вылизанная. Хтось пробрался 100%. Так, тут мы полетели, тут мы знайшли на перепоті Томпсона у крамі. Ну так, ми ж там знайшли їх у минулий раз, я пам'ятаю. Все одно у нас на шляху ще є куди зайти, тому ми зараз, коли що, пойдемо у амбар. І все, тут скончили. Так, подалося? Подалося. Так, воды троху ёсць, адзенне галоўнае, што ёсць, мы прыкрыты з усіх бакоў. Усё гэта мы пакідаем тут. Штосьці ёсць, яшчэ на выкід. Бульбачка, 3 штучкі ёсць у нас. А, вядома, вось гэта трэба скінуць, бо гэта нам не трэба з сабою цягаць. Так, і... Усё, па сутнасці можам ісці. Хустка нам не трэба, мы же апранутые, так. Это у нас новое спортивное, это старое спортивное. Это можно собрать. Сильно, что мне зараз не подобается. Чули, сподіваюся. Так, о, мука. Муку сюди. Зараз оббіжимо вокол, бо на ганку може бути щось лежить. У яку локацію я отсюда пойду? Як у минулий раз ми пойдемо отсюда у таємниче озеро. Так, зміна надвор'я, кромкачі полетіли. Ось так. У машині якая... У той машині. А, так, я чув про гэта. Што ножовка бывае. Угу. Дрыть, инструменты. Просто лежать себе. Аккумулятор. З глузду з'їхать. Аккумулятор. Нехай тут лежить. Цікавий гэты вось сарай. Што ў ім такога, што столькі луту закінулі ў яго? Ветер толькі кепскі, што ветер у нас тут. Читаем. The dam seems open again. Это мы, вядома, ведаем. Што на дамбу там ёсць дорожка. Так, цвікадзёра няма, ўсё. Хадзім, праверым гэты сарай, ідзем у амбар. Наколькі я памятаю, там можа быць молат, той, які нам патрэбны будзе на гэтым, на дрыгве. Самотнае балота гэтае. Лень злева. Дівчина покутує. Від холоду.
дрова, потом наверх пойдем. Спочатку тут все проверим. Пустая поличка. А я памятаю, коли гуляешь, тут ёсть тут. На ніжейшому узровні. Так. Ложек. Стой. Саме типу ложек. Неужо пусто? Полезли на гору. Мужчин? Блять, ты серьезно? Типу дошка есть, але її нема. Угу. Собака. Ходім ще раз. Мужчина, што маеце, бомжара? Што ще можна чакаць ад гэтага чалавека, які тут захрас, правда? Бля. Поп'ем троху воды. Штосьці можна зжерці. Ну, давай. Ходім далей. На жаль, тут нам не радує, тут холодно, луту нема. Як заўсёды, просто згубілі час. Так, змена надвор'я. І навряд ці гэта будзе добрае надвор'е, калі што. Бо зараз яно добрае. Бачыце, нам нават цёпла. Мы ідзем у адзенні кепскім. У нас тэмпературка паціху расце. О, шытво, супер. Будзе што пачытаць. Так, вядома. Пойдзем у абсерваторыю, дык і камеру сабе знойдзеш. Адреналиновый мост. Did I say I hate being cold? Because I really do. А колькі зараз па адчуваннях? Мінус 6. Там же ж нічога ніколі не было, наколькі я памятаю. Па сюжэтцы там быў труп. А так там нічога нема. Якое надвор'е цудоўнае, га?
Акурат як зараз у Білостоку. Приємно. Выезд там паскуды гэтыя шэрыя. Так, рызыка. Так, тут трактараў няма ж, правда, вось на гэтым кавалку. Гэта калі што трэба будзе ісці вось туды. Дзе там кару будзем збіраць. І вецер у твар. Непрыемна. Ну, холера тебе бери, ну. Блять, як ты заебала надворье конченое. Чому не у спину, а? Собака. Обов'язково у твар треба свяціць. Сука, заебали, блять. Гэтыя месенджеры, якія зварушваюць мне гульню. Звяртаюць, вылучаюся. Яск-бляск, вітаначкі. Штосьці ты потрапіў на акурат такое место, дзе мяне просто падрываць пачынае ўжо. Так, о, тут цяпло. Правда, наколькі цяпло? Плюс 3 усяго. Але ж усё ж таки лепшым 0. Так. Рызыка перахалоджання, добра. Вона яшчэ будзе сабе неяк напарыць гарбаткі, ды аднавіць сваё ХП. Бляшанка, добра. А што гэта у нас злева такое ляжыць? Антыбіётыкі. Ну, нейкі заможны бомжик тут стаміўся. Філма Power. RTX 5090 не цягне? Гэта ты пра што зараз? Каменьчык ёсць, ножа пакуль няма. Секера. Так, тут нічога нема. Тут пусто так само. Так, нічога усяляка здараецца. Так, здараецца усяляка, але... Стой тут. Распушчальник камлей. Про тое, што месенджеры забіваюць работу гульні? Не. Філма Power, гэта не пра гэта. Ёсць такі месенджер, вельмі вядомы, і пэўнена, што ты яго ведаеш. Называецца ён Microsoft Teams. І ў наладах яго я паставіў сабе, што ён проста павінен паказваць мне паведамленне на працоўным стале. Гэта так робіцца, напэўна, ва ўсіх месенджерах. Я, па крайней мере, заўсёды так раблю. Вось. Але ж гэтая курва, яна не проста паказвае, яна табе зварочвае ўсё, што б ты не глядзеў зараз.
Разумееш? А без гэтай функцыі я не магу працаваць нармалёва. І ты не бачыш дакладна, калі хто табе напісаў. О, там бляшанка ёсць. Вось так, добра. Вось, і можаш нешта прапусціць. А калі прапусціш па працы штосьці, вядома, гэта ні да чаго добрага не давядзе. Адсюль і вось такое адношанне да гэтай прылады, каб яе ліха. І распрацоўшчыкі, бляха, з паносам мучыліся хаця б адзін дзень. Так, варштат уніз. Няма чаго там яму рабіць тут. Так. Локер уніз. О, Філ. Вітаночки, вітаночки. Рад бачыць. Як жыцця, дзякуй за пажаданні. Жыцця добра, дзякуй Богу. Ось як Паша напісаў, пасля 1 чэрвеня ўвогуле стала яшчэ лепш. Вельмі задаволены такім ходам рэчаў, разумееш? Так, гэтага павінна хапіць мне тут. Усё. Зрабілі, гэта і зрабілі, тут зрабілі. Адзінае, што локер адзін быў уже зачынены, правда? Так, застаўся зачынены. Так, штосьці можам скінуць. Бульбу з сабою везем. Дровы скінем. Гэта будзем з сабою таскаць пакуль што. Давай мы усё. Одной толькі сабе возьмем. Так, тут добра, тут падаецца, што добра, гэта ўсё апранута апроч гэтага, так? О, капялюшак трэба, да рэчы, будзе. Ён больш новы, там мы яго апранем. О, а так можна? Не, нельга. Так, 0,4. Усё. Гэтае мы скінем сюды. Так, па ежу. Не, ежу мы з сабою цягнем, бо нам яшчэ шмат што спатрэбіцца. Вось гэта мы скінем. Вось гэта ці варта нам з сабою цягаць, наколькі я разумею, то не. Бо ў нас на таямнічым возеры гэта ўсё будзе. Як мінімум сіняе, а то і чырвонае нават знойдзем. Вось так, каб не памыліцца. Так. Гэта ось з сабою цягнем, гэта таксама з сабою цягнем, гэта металабрухт з сабою, тканіна з сабою, і ўсё. Так, што тычыцца ежы. Штосьці трэба з'есці. Давай так. В прынцыпе, пашанцавала за стартавую лакацыю. Ну так, як і ў мінулы раз. Слухай, там мы з'явіліся толькі на гэтым, як яго... Собака выскочила з головы. На чорнай, на ваўчынай скале. Вось, і там даволі хутка перайшлі сюды ж. Так што ўсё больш-менш няблага. Так. Я яшчэ не сагрэўся. Што ў нас тут? Плюс 3. Трэба зрабіць пакуль што. Давай павязку зробім. 15 хвілін, 30 хвілін. Яно не расце амаль што, слухайце. Бессэнсоўна. Ідзем у клуб. Там ёсць яшчэ лут, там ёсць крама. Там шмат чаго цікавага. Зараз толькі спраўдзім. Вось гэтыя вось рэчы. Так, там мішень пустая ж будзе, напэўна. Але хочацца спраўдзіць усё роўна. Чакай, дзе? Воя. Дзяўчына ўжо пазяхае, хоча спаць. Все, пусто, ідзем.
Так, мы идем у клуб. Мы идем у клуб. Хотелось у лес збегаць за карою, і там, магчыма, штось яшчэ будзе каля гэтага. Starting to feel numb. Як яго? Трактара. Там же ж таксама ёсць трактар, але з улікам таго, як у нас ідуць справы, я лепш туды пайду адразу. Дзе крумкачы гэтыя? Так, паляцелі. Ну, вецер супакоіўся, гэта добра. Так, тут у нас на шляху можа быць яшчэ воўкі. Таму лепшых абысці. Стой. Галінкі трэба падбіраць. Як у цябе справы, Філ? Пачатак тыдня як пачаўся? Так, зараз дойдзем до клуба, калі што, то трэба будзе паглядзець там мае гэта працоўныя чаты, каб нічога не мінула. Каб я нічога не прапусціў. Так, туды не трэба, нам сюды трэба. Калі мы там выйдзем, там можам сустрэць ваўка. Дарэчы, вось я гляжу гэтага стрымера, які таксама гуляе. Ну, ён ужо перайшоў з гэтага няпрошанага госця на пакуты, пастаянна там гуляе. Дык яму, вось колькі я бачу ягоных пачаткаў, 7, падаецца, ён уже згуляў. Вось, і, бляха, яму ніводнага разу не сустраўся воўк. Вось, каля клубу. Я ж не памятаю, каб у мяне хоць адна гульня была без гэтага ваўка. То есть, літаральна не памятаю. Заўсёды ён ёсць. Што на нізкім узроўні, што на высокім узроўні, але халера бярэ яго заўсёды ён ёсць. Так, там труп валяецца, адпачывае. Пуста, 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 усё паўсюль пуста. Так, усё больш-менш з панядзелка па пятніцу працую, як і ўсе. Так. Як мы ўсе. Арбатка ёсць. Ай-яй-яй-яй. Ай, як добра. Стаі капелюш, ці што гэта? О. Так, думаю, акурат піць каву. І... зрабіць каву, маецца на ўвазе. Гэта добра, стос паперы мне не патрэбна, гэта таксама. Ну, хаця б рызыку скінулі. Няхай так. Так, паліва сабралі, пад лавамі нічога няма. Нічога, хадзім далей. Стабільна гуляеш у ЕТС на стэрне. Так. Зараз піду ўніз. Там ёсць у нас рагоз. І ў гэтай вось штуцы можа штосьці быць. Так, а тое, што трэба пасля працы, пасля цэлага дня размоваў. Покатацца пад музыку. О, дарэчы, Філ, я, калі што, заўтра буду гуляць увечары яшчэ. Еўратрак на стрыме разам з украінскім стрымерам Мув. І там будзе па ягоных абяцанках шмат людзей. Спадзяюся, атрымаецца весел, так што калі што заходзь. А 8 вечара пачнем.
По польским часикам или что? Oh, so cold. Так, трымайся, дзяўчын, трымайся. Зараз бачыш, тут пакуль светла. Хацеў бы аблутаць усё. Так, пустая паліца, нічога нема. Пусто, пусто, пусто. І тут пусто, і тут пусто. У гэтай вось хаце нічога? Увогуле нічога? Зусім? Фу. Гульня. Эй, дзякуй, хоць адзежа падкінула. Так бы з голаю сракаю хадзіў бы тут, што не вельмі хочацца. Ты будзеш тут сядзець у мяне на трансляцыі, то і добра. Я не супраць. Давай, давай, давай. Двухпавярховы. О, добра, ўсё бачна. Ого, нішто сабе. Чакай. Это трэба з'есці. Угу. Свежае нават. Хтосьці рыхтаваўся, што мы прыйдзем. Так. Пусто. Добра. Правераем. Поехали. Все пусто. What have we here? Так, добре, з голодом так само не помрем. Валізу. I'll take it. Болеспоталяльне, няблага. Что там такое? Падалося, штосьці злева ляжыць у ванны. Пусто. Пусто, пусто, пусто. Так, ходим. Ходим отсюль. Так, по сутности засталося 2 доми. Правда? Все. Щось лежить? Не, подалось. Так, ще ринок. Забувся на ринок зовсім. Пусти. Гэтая скрыня зрэдка бывае пустая тут на табе.
сюди. Кадзёр не бы ляжыць. Але ж гэта не ён. Пусто. Так, усё, апошняя хата і клуб засталіся. Чакай. У сметніцы можа быць штосьці. Не з маім шчасцем, на жаль. Так, ваўка няма, я спадзяюся. Так. Бачу, бульбачка ляжыць ужо в ракавіне. Сольку бачу. Шкода. Зараз бы лінзу знайсці. Ох. Тут все проверили. Давай сюда. А, нехай собі буде. Так, у нас уже перагруз. Ну, дяка Богу, мы каля клуба. То гэта все хутка скінем. Так, под ложком пусто. Is getting kind of heavy. Рушник. І зараз гу. I'm starving. Так. Починаємо з кабінету. Так, Family Stew. Гэта у нас жаркое, правда, Томпсона. А могли б стейка покласти, правда? I'm not sure I can carry much more. Шафка. Все тут пусто. Так само все пусто, ложек чисті. Так, тут же ж нічого нема, правда? Оу, есть. Это мы себе заменим. Куфар пустый.
Пусто, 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 пусто. И тут пусто, и повсюду пусто. Ой, стоять. Добре, паліва для ліхтара гэта добра. Уже цёмна, дастаткова цёмна і нічога не бачна. Радыё ёсць, кардонная скрыня ёсць, якая непатрэбная, вядома. Болеспаталяльная, цудоўна. Тут усё пусто. Hope nobody needs this anymore. Так, па сутнасці ўсё. Печка. Давай ідзем да куфара. Усё скідаем. Так, спальніка пакуль няма, нічога у нас няма. Што у нас тут? Вядома, кніжкі ўсе сюды. I'd eat snow if the hypothermia wouldn't kill me. Гэта мы зараз перапрацуем. Болеспаталяльная. Няхай будзе. Гэта мы, калі што, зараз сабе распусцім на анучы усялякія. Так, ежу з сабою цягаем. Сюды скідаем, вось гэтае таксама сюды скідаем. Вады дастаткова шмат у нас, слухайце. Так, вось гэта адсюль. Два каменьчыка пакуль хопіць. Гэта з сабою, каструлька з сабою, паліва для ліхтара з сабою. Так, ну і вядома, гэта ўсё застаецца. Давай сюды. Мяняем, вядома, вось на гэтае. Ага. Блядь, ты што робіш? Вось што я раблю зараз, вось хто мне патлумачыць? Што гэта было? Дурачына нейкая. Так, і вось гэта распускаем. Так, трэба штосьці з'есці нам, правда? Давай так, пап'ем. Мы не ведаем, што гэта было, калі б ведалі, што гэта было. Але ж мы не ведаем, што гэта было. Гэта так выглядае. Так, давай батончик. Усё так. У белой зоне, Добра. Давай далей. Тут спыніліся, правда? Гэта яшчэ трэба будзе распускаць. Так, ежу мы цягаем усё з сабою, штосьці будзем пакідаць. Бульбу. Вось не ведаю, ці варта і насіць з сабою. Мне падаецца, што не. Бо яе ж гатаваць, правда, лепш. Ну, там нейкія рагу, усё такое. З яе рабіць, а не цягаць з сабою. По сутнасці ўсё. Так, сюды хадзім. Вось так. І збіраем. Так, усё астатняе носіцца у нас выдатна. Што па вытворчасці? Шыпшыну прыгатаваць можна адной. Давай. Так. Где мы тут? Ось тут. Будем лягать спать. Зараз штосьці з'їмо. Чипсики. И будем лягать спать.
На 9 гадзін, правда? І што, ты выспалася? У нас яшчэ ноч? У нас ще ноч. А, тут засталося зовсім нічого, до речі. Та де ти, божухна? О. Так, ще нічого не бачно, амаль що. «150 калорій. Хлоп. Води закинула. Добре. Так, ну ми ж колесо перев'яжемо. Тут недалеко зовсім. Так, треба каля куфера покинути воду. 8 куфер, ага. Чекай, тут стола нема. Стол каля стіни. Тому що, наколькі я пам'ятаю, там ще буде води доволі шмат у нас. Камні тягати з собою лишнього. Так. Давай ось сюди скинемо те, що нам треба буде взяти з собою. Ага. Здесь і гете. Тут, відомо, ось гете скинуть треба. Котелок нам не треба з собою брати, гете. Ось так. Угу. Так. Так, о, до речі, ось це треба переутворити. Ну, поки що скинем просто. Угу. Леки. Бо занадто шмат. Усё? Легкие як гэты, слухайте, як лань. Усього 5 кілів, глядите. Я хоть опранути, те же скинул. Ходим. Так, добре. Бежим про здорову. Як чекається, раніця зовсім бляха холодная, холера я беру. Давай, бегаем в пол. Металлобрухту навіть нема. Так. Это я носю. Усё на колы реагую. На колы тележки гэты. Так, тут повинно быть тепло. Тепло. Запалочки наши, добре. Але кепска, што лінзы няма. Запалкі гэта добра. А лінза гэта лепш. Тут з газеты, бляха. Дзяўчына гэтая выдыхае так.
Ніби апошні раз у житті своїм. Розпушчальник камельов. Що тут? Бульбочка. А тут This'll come in handy. паліва. Коли хто не ведае, што гэта. Балончик з фарбою. Полицы пустые. Так, цвікадзёры нема? Нема. Так, ну хотя б, можа, гародніна ёсць нейкая. Што ж ты ёсць? Усё крама. Самы асноўны прадукт у гульні не перакладзены на родную мову. А, пра бульбу? А яна была дададзеная просто не так даўно ж. У канцы 24-го, мне падаецца, ж была гэтае абнаўленне, дзе з'явілася бульба, рэцэпты, ўсё такое. А можа і 1,5 гады таму, я ўжо не памятаю дакладна. І стары пераклад толькі ўсяго. Так, крыніца скоры. Больш нічога. We could eat anything. Той же таксама забіты. Угу. Так, застирогальник. Тяжко, так, девушка, холодно. То есть излева тупотел. The cold is making my head feel thick. Ну что, повертаемся в наш клуб. В таким выпадку. Треба буде саграцца і ісці у бок вежы. Там штосьці можа быць яшчэ. Зараз туман, то бок удзень будзе больш-менш цёпла. Ну, адносна, вядома, цёпла. Павінна, калі саграцца добра, то дайсці спакойна сабе да. I've never felt so cold in my life. Так. Все будзе добра, не гэта, не хвалюйся. Паскуда. Я ж казаў, што ў мяне ён заўсёды і бывае тут. Казліна лахматая. Так, гэта трохі нам псуе вандроўку нашу. Таму што нам трэба будзе неяк выйсці, але згубіць яго. Так, бульбу сюды. Моркву таксама сюды. А, чакай, у нас же тут яшчэ паліва ёсць. Можна, дарэчы, сабе. Ведаеце што? Распаліць усё ж такі вогнішча, нарабіць паходнікаў. Так, і тады в такім выпадку нам не страшна будзе гэты шэры.
Так, аўсянку гэту прыгатаваць таксама варта. Гэта скінем у куфар зараз. Давай, подбираем все. Так, добро, подобрали. Лишнее, что есть. Стрелы. Лепш читать. Гэта зараз переробим. Галины есть. Есть. Это с собой берем все. Ежу докладно с собой тягнем. Я бы гэта и не брал, але потребно. Так. Так. Распалка, повязка, все такое. Что там переробить мне бы треба было? Паперы были, мне подается. Вон. Так. Зараз. Чому так холодно нам, слухайте? Плюс 6. Яна так кепска збирає тепло. Как тебе трасса взяла якая, ага. Так, ну давай в таким випадку ще адрамантуємося. Потеплеть повинно ж. Вельми удало, супер. Штось з'їстим. Угу. Так. Ну еще треба адрамантоваться. Что у меня такое самое покруженное? Шкарпеты. Куртка. Вось гэта лыжная. Яна ж 1,3 дае. Мне падаецца 2 градусы будзе. Ну давай. 2 тканіны, 45 хвілінаў. Спадзяюся, што адрамантуеш. Цудоўна. Ой, хоць нам шанцуе, слухайце, на рамонт. Адзінае, што пакуль у мяне няма гэтага бляха. На галаву нічога. Давайте яшчэ адну возьмем. Спадзяюся, гэтая пашвара знікла адсюль. Куды-небудзь. Ветер. Шкада. Але сонейка. І гэта добра. Так, ветер у спину, что так само добро. Так, мы идем на вежу телекоммуникацийную тую. Может, что-то нават адрамантуем, там холера его ведае. А калі што, аккумулятор там павінен быць калі-небудзь, то мы знайшлі яго зараз у хлеве каля маці сядзібы. Ну, паглядзім зараз. Варта будзе рамантаваць, адрамантуем. Не, то просто пакінем там рэчы і пойдзем у загадкавую даліну. Ой, таямнічае возера. Гэта ці загадкавае возера. Усё пераблытаў.
Мерзнеш, дзяўчына, мерзнеш. Мінулы раз нам з запалкамі троху пашанцавала лепш. Я ўжо знайшоў 2 пакуначкі. Вось наша вежа злева. Бляха, з гэтай апрацоўкай, якая дадалася зараз у гульні, стала вельмі прыемна глядзець. Калі б гэта не было абнаўлення гэтага, то зараз бы гэтая вежа выглядала нібы кавалачкі трубаў, проста такія ў паветра, якія ламаліся. Gotta warm up somehow. Не ведаю, як ты, дзяўчына, будзеш зараз сагравацца, бо гэта немагчыма, калі што. Ідзем. Не вельмі нам пашанцавала з надвор'ем, не максімальны ўзровень шацунку, але ўсё ж такі Trees. не так ужо кепска, як магло быць. Я чую, кромкашцы лятуць. Damn, I'm freezing. Тут пакутнік сидіць. Так, каменчик. Не, каменчик мне не патрэбны. О, добрыя боты, дарэчы. Зараз паглядзім, што яны там даюць нам. Нічого, нічого. Так, каля оленя там есть перья, ці пусто. Так, ходи, малая. Ой. Сижу хвилин 10, напеваєш пісню, намагаючись згадати назву, а як згадав, легше стало. Цікаво. Что там по надвор'ю у нас? Я бачу, що ветра нема, але нам чомусь все ще холодно.
Трусы бегают тут, глядзі ты. Спакушаюць мяне на паляванне. Ой, я спадзяюся, толькі ног не паламаю сабе. Але ж дзеўчына, абцасы, ўсё такое. Гэта ж заўсёды было ў нас. Я заўсёды ўзгадваю мінулую гульню, дзе мы нават на кошках, So hungry. але ўсё роўна сабе ног ламалі пастаянна. Вось табе адказ на маё пытанне. Трошечку не хапіла. Так, і бейсбол. Вось так. Цудоўна. З'есі што-небудзь, а то і так. І халадно, і галадно. Такое сабе, правда, адчуванне. Ходім сюди улево. Так, ходім. Добре. Хіба што шлях наш чисты, ваўкоў нема пакуль што. Сказаў я і сустрэў ваўка, блядь, які проста замаскаваўся пад драўніну. Курва. Адчапіся. Чуеш мяне? Вось як гэта магло здарыцца? Вось у якім выпадку ён проста будзе выходзіць з-за палена гэтага? Зараз яшчэ з-за кедра мядзведь выйдзе такі, ну здароў. І радасныя распрацоўшчыкі, паціраючы рукі, будуць за ўсім гэтым назіраць. Всё. Збег. Ну, выглядае хаця б на тое, што збег. Хутчэй трэба ўжо зноўку палова ХП збію і знікла з-за гэтага марозу. Хутчэй у цяпло. Where can I find something to eat? Так, потым у засідку сходзім, праверым, што там ды як там. І ўсё, будзем пераходзіць на загадкавае возера. Бо няма чаго тут рабіць, гледзячы на тое, як усё складаецца. Так, а чаму яны тут лятаюць? Хтосьці ляжыць у нас тут, алень? Падаецца. Але мне чамусь падавалася, што раней алень там ляжыць, на тэрыторыі вежы. Алень. Адное. І ўсё. Ці штось яшчэ тут?
Схаваліся пакуль што. Тут цёплае. Так, 10 ажно. О, цудоўна. Толькі шкада, што няма цвікадзёра. Нам пакуль не залутаць гэтыя шафы ўсе. Кассета, так. Выдатна. Ёсць швейны набор яшчэ адзін. Фальшфеер. Добра. Фальшфеер гэта карысна. О, засцерагальнікі ёсць, не падаецца ўжо. Падрамантаваць вежу засцерагальнікамі мы зможам. Убачу правады яшчэ. Давай з'еш гэтае і вады папі. Так, а записки што няма ніякай? Часці падавалася, тут штосьці павінна быць такое. Можа тут на столе? Кава. У-у-у! Нават таматны суп ёсць. Не самая лепшая страва, але ўсё ж таки штосьці. Так. На стол пусты, без якіх бы то не было. Гэта варштат? Варштат. Без ціскоў. Ну, цікава. Так, гэта добра, гэта цяпло, гэта трэба. Так, байку трэба паглядзець будзе. Так. І ведаеце што? Тое, што мы знайшлі акумулятар, ён унізе застаўся. Мы ж яго не цягаем з сабою, мы што дурныя 15 кіляў цягаць. А ў мінулы раз ён быў тут. І па факце атрымліваецца, што лепш ён быў бы тут. Так, чым там? Хадзім сюды, глядзім. Вось так, вось гэта 60 і берцы градус. 0,6, 0,6, так. Градус 69. Берцы павінны быць лепш, адзінае, што яны 2 кілаграма ажно важаць. Так. Гэта першая, другое байка. Байка ж кончаная. То яна нам не трэба. Во, вось гэта мы будзем насіць. Так, бо гэта цяпло. Байку, наколькі я памятаю, доўга разбіраць, таму мы яе тут скінем. І вось гэтае скінем, і яшчэ красоўкі скінем. Добра. Так, мы пакуль што не сагрэты, таму прапаную ремонтом заняться і хіба што... О, 30 хвілін, супер. Давай. Ага, цудоўна. Беспамылкова пакуль што ўсё ідзе. Колькі яно дае нам тэмпература? 1,5 градуса, выдатна. Не падабаецца мне, што ўсё падае і падае, бляха, тэмпература наша. Так, металлобрухт. Чакайце, трэба паглядзець, што ў нас па гэтых справах. 5, 3. А металлобрухту колькі? 2. А найменей патрэбна 3, наколькі я памятаю. Так, ну в любом выпадку давайте скинем гэта тут. Усе. І гэтае непатрэбнае, гэта з сабою, каб пачытаць.
Вядома, што тут. Ну, давай гэтае скінем. Металлагруд з сабою, таму што мы з яго будзем канцавікі стрэлаў рабіць. Ежу мы цягнем з сабою. Гэта ўсё з сабою. Адзінае можа быць антысептык скінуць, бо ў нас жа ж ёсць мох. Ёсць. А з іншага боку, навошта, калі ў нас яшчэ дазваляе, маю на ўвазе вось гэтае, так? Дровы лепш занясем у пячору. Так. Штосьці паесці. Давай банку адразу гэты бляшанку скінем. І пойдзем на загадкавае возера. Дзе гэтая бляшанка? Усё. Ух, ветер перашкаджае. Але глядзіце, што паўзе ўсё ж такі ў нас даволі слаба ўніз тэмпература, то бок нават калі ветер змуе, адчуваецца як -1, бачыце? Гэта добра. Мы на 1 градус сабе паднеслі тэмпературу, дзякуючы ботам новым. Стало троху лепш. І ўсё, хадзем. Так, а дзе тая засідка? Там, наколькі я памятаю, абыход. Лятуць. Так. Ну, ветер троху сціх. Гэта прыемна. Што гульня ідзе троху насустрач. Где наша палёўнічая засідка, а? Цудоўна, мы ўжо не губляем, дарэчы, тэмпературу. Гэта выдатна. Адзінае засталося нам толькі разжыцца гарбатаю бярозавую і ўсё. Всё тут пуста. Ідзем. Каб у нас ХП аднаўлялася, пакуль мы так вось вандруем. Што там па часе ў нас? 1,5 гадзінкі, як мінімум. Яшчэ ў нас наперадзе, а то і 2. Стоп. I've never been so hungry in my life. Тьфу, я бачу. Ще якая ти була голодна.
Штосьці на твічы 7 гледачоў я бачу, і ніхто не кажа нічога. Все глядзяць, напружыліся. Мабыць, так? Чакай, гэта ж не тое. Не, не тое. Это не пераход адсюль. А не, пераход все ж таки. Ну то ходім. Так, я у ЕТС роблю 100% мапи. Ти дареш, о, Паш, все у тебе спробую ніяк не забыцца запытаць, бо вельмі часто мне Steam показывае, што ты гуляеш у Евротраку. Тебе нормалёва, так я разумею, часу вольнага маецца сярод дня. Бо ўвечары ты Steam закрываеш, гэта таксама бачна, а ў дзень ты нармалёва там сядзіш там гадзіны 3, напрыклад, то і усе 4. А ведаеце што? Ведаеце што? У пячору там мы залезлі, а ні паходніка, нічога такога няма. Так, давай спрабаваць. Давай спрабаваць. Бо мы ўсё роўна праз гэс яшчэ пойдзем. Каляса, бля. До рэчы, распальваць што не было. Ну, жоўтага. Каб дадаць. Come on, little fire. Блядь, That ну. didn't work. Третья запалка. Come on, little fire. Шанец поспеху 40%. Ну, поднасрала. Come on, little fire. Come on. Малю, давай. О, дякую Богу. Ось так. Это все спотребится, все вытягиваем. Так, ще мало. Треба додавати палку. Ну, такое, мабуть, і не варто було б складати, але пакуль мы будем там ходить по гэтай ГЭС, падаецца, што ўсё гэта спатрэбіцца. Галоўнае, каб там не было ветра шмат. Давай паспрабуем выцягнуць апошні. О, цудоўна, хадзім. Ну, ельчик. Выдатненько.
Ну, я б все ж таки хотел не драўніну, а вугаль, але тым не менш. Лепш, чым нічога. Злева справа было. Ходім сюди. Starving. По кишенях. I wonder if I can drop any of this gear. Так, один. Что ты позяхаць пачынаеш ты, калі ў цябе 30%, як найменей стамінышча. 68-47 у тебе зараз. Халера тебе бяры, але ж ты замарочыўся. Бля, ветер. Ну, такое вядома. Будем спадзявацца на тое, што не задзьмуе нам паходніка. Мы спакойна пяройдзем. Пры наяўнасці ўсіх DLC апроч грэцкай, It's getting kind of heavy. гэта неверагодна нізкі адсотак. Мне падаецца, пашты на тое, каб зрабіць 100%, страціш прыблізна 300-400 гадзінаў яшчэ да таго, што ў цябе ёсць. А наколькі я памятаю, казаў 1500 гадзінаў, то ўжо адгуляў у гэтую гульню. Ну, блядь, задзьму. Всё ж таки задзьму. Ці варта лезці ў тую пячору? Наколькі памятаю, зусім не варта. Адзінае, што Сергей граю туды завітаць, а у мяне насамрэч ніякага жадання не маецца. Так, таму пойдзем на гэс. Страцім запалку, ходзіць маншэры. Па цэнтры, прычым ходзіць сабака гэткая. Ён да мяне ідзе? То такое адчуванне было, калі я бокам глядзеў.
адміні, добре. Все. У його свої справи, у мене свої справи. Damn it. So hungry. Такая голодная, что просто капце. Стравник сам себе есть, правда? Так, тут олень, тут олени. Где вы там летаете? Так, я по такой дамбе у Сноураннера гонял. У Сноураннера, а на какой это мапе у тебя? Так, Леон мается. Dying from starvation. Беспечно можно из его шкуры тут содрать. И вантробу. В озеро Рыбьер. Мишка просто так лежит себе. Давай покидаем опошний сезон. Ось я на что. Так, тут ничего не бачно. Давай спочатку эти столы усилу проглядим. Потом походник запалим. Будем лутаться. Ходить по всех поверхах тут. Так, попить троху. Щось з'їсти треба. Банка 40-42. Давай гэту з'їмо. Так.
Блять, не. Сука, дурная, блядь, голова просто немагчима. Это не походник. Просто. Как тебе красться взяла дикая, ну? Ты подумай. I think I can use this. Червоне. Закрыты две шафы. Выдатна. У нас ёсць чырвоныя інструменты. Вельмі прададуцца, калі што. Ці шотка не патрэбна. Oh, I'm starving. Так, тут нічого. Так само пусто, пусто, пусто. У основному усе пусто. Штось будзе. Малаверагодна, але ўсё ж такі спраўдзіць трэба, правда? Улицы пустыя. І тут усё пустое, нічога нема. Зноўку, бляха, без цвікадзёра нічога не атрымаецца здабыць сабе. Тканіны кавалак. Так, нижний уровень подкинули. Угу. Так, унізе, наколькі я пам'ятаю, увогуле нічого не було.
Так, так, так. Бочку треба буде перенести, але не зараз. Вось гэтую маецца на ўвазе. Все пусто. Ну то ходим по кабинетах, походим. Так, наколькі я памятаю, 9 запалок засталося у нас. Пакуль што. То бок у ідэальных умовах на 9 дзён павінна хапіць. Так. I could eat anything right now. О, Варега, витаночки. Я один раз так проходил, поклацал запалить факел, а потом где мы где. Аж на 2 пакунки запалок, ничто себе. Спалить 2 пакунки, это добре так. Не зауважаючи, что то и сё вытрачаешь. Так, там треба все лишнее, до речі, скинуть. Так. Возьмем зараз наступне. Так, давай сюди. Вось гэта ўсё, вось гэта перадаць усё, і вось гэта, і вось гэта, і вось гэта ўсё. Так, потом все равно сюда прибежим. Так, если это передамо. Ежу, ось так. Банки покуль что все. Так, литерально гэтае, и вось гэтае з гэтым. Так, покуль что все. Покуль что хопить. Код дыпи. Так, некий портфель. Так, в любом выпадку у нас тут спальника нема, это означает, что нам придется вести. Ой, який у вагончик працівників гэтых, правда? Чекай, ми пройшли тут. Ось сюди треба йти. Падыходзіць. Ужо штосьці ёсць, штосьці маем. Цудоўна, яшчэ адзін набор. Вельмі карысны. Але пусты, правда. Скрыня, пад столом нічога.
Потым туды пойдзем, спачатку тут. Часам у рукавіне штосьці ляжыць, але не зараз. Зараз нема. Well, this stuff will come in handy. Не, дзякуй, не трэба бляшанкі гэтыя. Так, думаю, што запалка, выбачаюся, не страчаная, пакуль факел не запаліцца, але ўсё роўна не шкада. Колькі не гуляю ў гэтую гульню, ўсё роўна знойдуцца нейкія прыкалдэсы, гэта праўда. То на роўнай дарозе захраснеш паміж двух дошак, то ўвогуле знайшоў ту небачную сцену на спуске з гары. Ого! Гэта ты падышоў да нейкай края мапы, атрымліваецца, але адзінае, што не гэты край зроблены тыпу спускам, а не пад'ёмам. Атрымліваецца так. Не, я такога не сустракаў. Добра, яшчэ адзін шведар ёсць цёплы, апранем хутка. Так, тут усе пуста. Вось гэтая звычка, дарэчы, па шуфлядах усялякіх лазіць. Тоже ж усё роўна я не ведаю, ці штосьці з'яўляецца, ці не з'яўляецца, апроч вось гэтага паперы. Чакай, нам трэба паглядзець тут. Нема. У мяне з прыколаў, дарэчы, я памятаю толькі адное, як я пачынаў адну з першых гульняў у выжывачы на той складанасці. Адной з першых складанасцей маецца на ўвазе. Вось, і як я уваліўся ў ваду на дрыгве на мапе, халадно было халерна проста. Увечары я ў вагон залез, распаліў вагонь да ранку. Памятаю, што амаль што да ранку хапала. Але сам лёг спаць на 3 гадзіны. Маецца на ўвазе, што 3 гадзіны больш, чым вогнішча было распаленае. І проста персанаж у сне атрымаў ці 3, ці то 4 абмаражэнні. Там ХП засталося. Ну, толькі адное, што слова засталося ХП. По факце там было штосьці каля там ад 20%. Книжки збираем, книжки гэта паліва. О, кольоровая. Яшчэ гарбатка, супер. Так, ну что, ходим вышэй. Ходим вышэй. Апошняя будзе, лічым, на гэс.
І тут пуста, ні ліхтара, нічого. Шкода. Мне падаецца, на мінулы раз, калі мы гулялі, то ўжо 3 ліхтары знайшлі. Да гэтага моманту. Так, гэта выйсце. Там у нас бочка. Ну, хадзім за бочкой. Так, мы ж тут былі, правда? У чамусьці. Усё ляжыць, усё ляжыць. Не былі, значыцца. Так, сейф бессэнсоўны. Про зброю. Пусто, пусто, пусто. Ну, вот штосьці ёсць. Чекай, дзе тут заход? Вось тут да элеватора, гэта не тое. За гэтую бочку сходзім зараз. І трэба... О! Боль спаталяльная пакінуў тут. Так, ну і трэба будзе ісці ў вагончык. Бо ложка ў мне нема. Спальніка маецца на ўвазе. Трэба недзе спаць. Спальнік павінен быць на турбазе ў такім выпадку, правда ж? Ось так. Так, не браў значок сіндром 4 сцен. Каб гэтай балячкі не было. Не, я не браў. Я звычайна бяру на гэты, бляха, каб калорыі менш скарыстоўваць і плюс 2%. Выбачаюся, не адсоткі, а градусы. Плюс 2 градусы да звычайнага адчування, то бок не ўспрымальны да холаду. Яно хіба што так называецца. Што, сыходзім? Спадзяюся, ветру няма. Тут ноч. Холодны сінтэз, так, і інша. І штосьці іншае, так. Бо 10% калорыяў гэта даволі шмат. Вось, ну і плюс 2 градуса гэта таксама вельмі шмат. Нават для гэтай складанасці, а для пакуту я ўпэўнены, дык увогуле жыццёвызначальна. Ходзіць сабака, чуеце? Ён каля гэтых вагончыкаў. Паліва, паліва. Дзе гэты пацук?
Так, добре. До ложка ми дійшли. До ложка ми дійшли. Подається, що тут нема сенсу нам тримати буде походник. Зараз долутаємося, будемо до раниці спати, відпочивати. Ложок есть. Что, нема нічого увогуле, ну... Как тебе трасса, ну... Твою мать. Так. Собака в'яна шалёная, ну... А не волк. Так. Что мы тут? Нам треба поесть і криху з усім. Ежи у нас не шмат, на жаль. Відомо, що попить. По гэтых вось пройстися так, позбирать. Так, слухайте, мы полночи валендаліся. По гэтай базе, по гэсу. Так, 29 нехай будзе. Гэта можна скінуць. Дарэчы, інструменты. Мне чамусьці здавалася, што мы падабралі інструменты ж. Калі я па гэты фальшфеер запаліў. Так же ж было? Так. Так, ці варта паліва скідаць? Мне падаецца, не варта. 23, мы раніцу прачнемся, у нас будзе 30. Усё гэта цудоўна і радасна дацягнем да турбазы. Так, сюды хадзі. 0,8, 0,8. Яны аднолькавыя. А, толькі чакай. Гэты ветер 0,4, а гэты 2,5. Больше бараняе ад ветру. Так, ага. І. Што яшчэ можна зрабіць тут у нас? Паесці, ну давай гэтае. Каб да ранку нас нічога не турбавала. Кладемся спать. Давай, 9. Так, цудоўна. Цудоўна, раніца, ўжо святло. Адхіляліся. Што ў нас тут? Добра. Ну то паспрабуем зараз. Здесь ён сышоў. Туман. А не блага, калі туман. Не так уже холодно, як могло быць зранку. Так, асноўнае пытанне. Зараз якім шляхом трэба ісці ў нас на турбазу? Мне падаецца, ўсё ж такі трэба ісці цэнтральным, бо нам трапяцца максімум 2 ваўкі, а вось на возеры нам трапіцца шмат ваўкоў. Так, ежа ёсць. Што там? Подушка. Не, подушка нас не цікавіць. Тавок пашлі па рэйках. Па чыгунцы пойдзем зараз. Так будзе бяспечней. Пакуль што. Пакуль не забыўся, выбачаюся, трэба мне спраўдзіць, што там панапісвалі ўжо. Так. Ух.
Каб вы разумелі, актываваўся нейкі праект, які я ўжо забыўся месяц таму. Блядь, дзіўны гэты свет, дзіўныя сёння гэтыя заказчыкі. То яны забіваюць на цябе, то бляха з'яўляюцца праз месяц знянацку. Ой, чэрці нейкія, па-іншаму не скажу. Так, корпікі квохчуць, але не бегаюць. Туды-сюды. Так. Галоўнае не сустрэць шэрага кагосьці. Ён проста не выскачыў тут наўпрост у твар. Ну, вядома, яшчэ злёгку бегаць можам сабе, але яны ж не румуны. А хто іх ведае, слухай, сёння такі свет, што можа і румуны. Прыкідваюцца, што яны канадцы ці хтосьці іншае. Ці аўстрыйцы там і гэтак далей. Я ўжо троху стаміўся за апошнія паўгады з гэтымі заказчыкамі. Каб бегаць туды-сюды. Так, тут у нас зараз лакаматыў будзе жоўты, так, ось ён. Так, ну план даволі просты, як на мой погляд. Калі памятаеце, у мінулы раз мы залуталі галоўная тры лакацыя. Галоўная тры лакацыя на гэтай мапе гэта турбаза, потым хацінка паляўнічага ды вежа. Вось, і калі так адбудзецца і мы нічога карыснага апроч. У мінулы раз мы знайшлі ліхтар, мы знайшлі спальнік і цвікадзёр. І калі адбудзецца тое самае, так, молат мы таксама... молат мы знайшлі тут, во. Дарэчы. І мы потым толькі пайшлі на... Маці, як? Ой. На дрыгву на гэтую. Так, на балота. Так, ён там павінен быць, ён там мусіць быць. Гэта праўда, што спальнік мусіць быць на гэтым... на турбазе. Але, гульня мае свой план, мне падаецца. І ўсё можа пайсці троху інакш. Па жаночым органе, так бы мовіць. Так, давай пер'е зберам, калі яно тут ёсць. Каля гэтага няшчаснага. О, 3-4 бачу. Малайцы. Працягвайце таксама. Каб усё было. Все, наступны прыпынак турбазы таямнічага возера. Нам толькі трэба падвесці крышачку зусім. Распалі вогонь, кажа яна. Халера, бляха, у тебя вот 9 запалок толькі ў кішэні. Что ты там сабе думаешь, дзяўчына? Давай дрова позбираем хотя бы крышечку.
пакуль заплечнік дазваляе, трэба збіраць, правда? Так, ось і наша адміністрацыя. Прыйшлі, лічым. Вось, кайце робім круг, вось гэтае кола з паляўнічым і потым з хацінкаю паляўнічага, а потым вежаю. І потым трэба будзе прайсціся туды, забраць вугаль, які мы пакінулі на ГЭС, і ісці на дрыву. Спадзяюся, усё атрымаецца так. Сюды паставім. Спачатку скінем усё лішняе, што ў нас тут ляжыць. Вось гэтае непатрэбнае ніколі будзе. Кінуць усе. Пазбіраў, бляха. Так, гэта мы скінем потым ужо ў кош нейкі. Гэта таксама. Блакітныя інструменты пакладзем зараз на варштат. Та блін. Тры каменьчыка. А тачыць няма чаго. Вось так. Так. Яшчэ нейкае фото. Каляровыя фоткі. Я там заўважыў, што ёсць дасягненні ў Steam наконт гэтых фатаграфій. Фотаздымкаў. Што трэба нарабіць па 10, мне падаецца так, па 10 фотаздымкаў кожным тыпам плёнкі. Каляровым, сепіяю і без каляровым, чорна-белая. Усё. Ох, якое шчасце, вы нават не ўяўляеце. Мы зараз не прывязаны да запалак. Ай, мой бог. Які я шчаслівы. Ось гэта, ось што такое шчасце, вы нават не разумееце сабе зараз, што такое шчасце. Бо ўсё шчасце на маім баку зараз. А, як пашанцавала. Ляха-муха. З'ясі хаця б травы троху. То зусім зараз укленчыш тут. О, кацялок другі. Выдатна. Не, ну вы бачылі? Вы бачылі гэтае? А, дарэчы, заўваж, Філ, спальніка няма. Як табе? Ну, зато каністр ёсць. Каністр ёсць з палівам. А ліхтара няма. У мінулы раз было 3 ліхтары ўжо ў нас. А тут спальнік быў. Усё па-іншаму. О, вітанашкі, вожачак, шаноўны мой, як твая справа? У мяне ўсё добра, калі што. Як там Last of Us? 5-ю серыю пераклалі, я бачу, нават ужо выклалі, але яшчэ не глядзеў. Што наступнае чакаць? А зараз будем, глядзі, на другім паверсе шукаць. Чакай. Няхай тут стаіць. А на гэтую мы пакладзем во. О, а чаму у нас одна кастроля? Я што, забыўся кастролю недзе? Цікава. Хокі Джерсі. Джерсі ёсць. Ты паглядзі. Стой, кнігу сюды. 5-я гатова, наступная серія будуть праз... О, жно праз месяц-два. Ну, блін. Я так не гуляю.
Нема. Бачиш, Філ. Ось так ось. Ох. Дякую за фоллоу, дякую, шановний. Варега. Варега. Ты написал мне это поведомление, я думал, ты подписанный уже был на канал. Дякую за фоллоу. Каратей. Спальника нема. Румуны бегают туды-сюды, курва, что деется? Ой, как тебе трасса. Все ж добра. Ну, линза зато есть, слухайте, гэта неблаго. Линза есть, гэта добра. О, бульбу знайшлі. Штосьці пра гэтае правафлю яе. Наколькі я памятаю, спальнік яшчэ быў, можа быць, у вагончыках, якія адносяцца да лесазагатоўкі, памятаеце? Там было такое штосьці. Так, ну што, тут дровы і ўсё остальное. Таму давай, дровы, ось табе яшчэ 2, 3, і гэтае таксама забірай, бо гэта не патрэбнае, так? Газеты мы збіраем. Чаму мы іх збіраем? Таму што у нас не шмат вось гэтых распальвальнікаў. Так. Яна ўжо жерці хоча, гэтая дзяўчына. Сярэдзіна дня. Што гэта азначае правільна? Мы яшчэ дойдзем да хацінкі паляўнічага. Трэба толькі ўсё тут пакінуць, што нам не трэба. Ажно 4, божухна. Ажно 4, давай сюды. Так, гэтыя скідаем, і гэтыя ўсё так. Потым. Што ў нас з Джерсі? Джерсі ёсць. Што яна нам дае? 0,331 сотак. А гэта нам дае таксама 1 сотак. Адзінае што? Яно аднолькавае. Вось што. Так, вось гэтыя рэчы. Зараз трэба будзе скласці вось тут. Кінуць. Бульбу. Вось не ведаю наконт бульбы. Здаецца, бульбу сюды можна запихнуць. Так, Джерсі. Сюды давай. Так, па ежу ўсё зразумела, паходнікі ёсць на распальванне вогнішча. Так, чамусьці гэтая адная, зноўку я забыўся, дзе яе пакінуў. Каб я памятаў, я ж нічога не гатаваў яшчэ. Так, ну і вядома гэтая. Так, 18 кіляў, добра. Адзем. Трэба ісці адсюль. Трэба ісці. Так, яшчэ такога не было. Бачыш, Філ, я ж кажу, што гульня. О, слухайце, і надвор'е добрае, то можна распаліць вогнішча, будзе з дапамогаю сонца. Яна, мне вельмі гэта падабаецца. Яна, зрэдку атрымліваецца тая самая. Вось колькі ты не гуляй яе, але заўсёды па-іншаму. Гэта вельмі нагадвае, мне ведаеш, такая была гульня старая, касмічныя рэйнджеры. Можа, гуляў яе калісьці. Першая часціна проста цудоўная, і ў мяне дасюль яна яшчэ на кампе ёсць, і да нядаўняга часу я мог запускаць яе на віндзе. 11 аж зараз вінда, правда? Вось, і гуляць. Ну, таму што, мне падаецца, гэта збалансаваны, там квесты, ўсё такое, і там таксама, з-за таго, што шмат выпадковых рэчаў, вось колькі я ў яе не пачынаў гуляць, не бывае аднолькавых. Дзе гэтая курва? Злева. Ага, ўсё, ён трусу заўважыў, ён там за пагоркам быў. Скаціна. О, Аня памятае гэтую гульню, так.
І тут тое самае, не гледзячы на тое, што вось нібы звонку гэта выглядае як тая самая гульня, тыя самыя абставіны, і умовы. І ўсё гэтае і 5-е, і 10-е, як кажуць. Але гуляючы зноў і зноў, аднолькава не атрымліваецца гуляць. Ну як ты не спрабуй. Так, ён там, добра, ідзем. Нам тут бяспечна, было б няблага, дарэчы, напарыць вады. Зараз мы ўсё роўна, бачыце, снег пачынаецца. Ой. Напарыць вады, запарыць сабе яшчэ кашы, бо ў нас з сабою ёсць. Гарбаткі напарыць сабе з шыпшыны. Гэта ўсё, што плануецца зрабіць зараз на хацінкі паляўнічага. Ой, боже, слухайце, таямнічае озера заўсёды было лепшай мапаю па умовах надвор'я. Але толькі не для мяне, як бачыце. У мінулы раз я тут за храс з драўнінаю, каб трымаць вогнішча 3 дні, не атрымалася менавіта з-за надвор'я, што я выбягаў, каб папілаваць, парубаць дровы сабе, і губляў здароўе шмат. І потым вымушаны быў сысці адсюль. Ну і загінулі. Гэта калі што ўсё было у мінулым стрыме. Што, бля, вы бачылі, што гэта было? Касета для процівагазу. Касмічныя рэнджаны? Так, Анюта, гэта, бляха, расійская гульня. 1С распрацоўвала яе, а потым закінула пасля другой часціны. Ну, гэта вельмі старая гульня, там 2001 ці 2 год, я ўжо не памятаю дакладна, які там год быў. Гоу-гоу, чуеце? Так, ён трусаў там цісне. Няхай цісне. Так, мы зноўку падымаемся, дарэчы. Галоўнае ўважаць, каб ног не скруціць сабе. Не магу спасылку даслаць. А якую ты хочаш спасылку кінуць? О, 2002 год, восенню там. Дзякуй, што спраўдзіла, калі яна была зроблена. Так, добра, ног не зламалі. Міша, ты зноўку будзеш нам псаваць гульню ці не? Труса бачу, аднаго, другога. Так, ну я бачу рэсп медведзя тут. Адзінае, што вельмі спадзяюся, што яго тут няма. Вось тут, бачыце, у гэтай пячоры ёсць косткі. Это азначае, што медведь тут з'явіцца. Што, блядь? Гульня, ну сур'ёзна у вас зараз было? Гэта як называецца? Я быў упэўнены, што я трапіў у гэтага труса. Так, яшчэ магчымасць, што гэты медведь, ён знаходзіцца недзе там за рагом, за скалою. Блядь, ты сур'ёзна, дзеўчына? Так. Ну, і ў мінулы раз, мне падаецца, менавіта так і было зроблена, не? Дзе другі? Вось ён. Выбачаюся, але гэта вымушаныя меры.
Мы мусім выжываць у гэтай гульні. Кепска будзе, калі ён будзе мяне чакаць зараз за рагом. А я на яго з 2 трусамі іду. Так, возьмем 3 каменчык на всялякі выпадак. На што толькі я не ведаю, мне гэтыя каменчыкі, але... Так. Добра, на дворе псуецца, але псуецца медленно. Гэта прыемна. Пакуль што не бачу. Медведя. Тут няма. Хадзім зараз у хлеў. Будем спадзявацца, што мядзведь шчыра проста не зарэспаўся яшчэ у гэты дзень. Можа заўтра тут з'явіцца. Пуста. Нічога няма. А мы зараз у хаце залутаем трусаў. Чакайце, там жа яшчэ былі 2. Можа нават 4 трусаў. І насмажым сабе трусаў, напарым сабе гарбаты, напарым сабе вады. Все будзе просто выдатна. Бачыце, тут нават каменьчыкі паклалі для нас. Каб мы сабе троху паскубалі гэтых махнатых. Так, выбачаюся. Ой. Яны ж нераўнаваны. Так, дарэчы, як табе RDR 2? О, Паш, RDR 2 гэта лепшая гульня. Гэта я ўражаны тым, што на тваіх відэа, калі ты праходзіш, гэта не так складана выглядае, як насамрэч у непасрэдна ў гульні, то бок з прыцэльваннем там троху інакш, ну крацей. А тое, як гульня выглядае графічна, тое, што яна зроблена ў 15-м годзе, гэта проста ўзрывае галаву. 10 год гульні, лічу, можа 9, трэба казаць, але выглядае она просто цудоўна. На маіх наладах графікі, не ведаю, як у цябе, 17-го года, до 8 ёй гадоў. Вось, то просто яна выглядае лепшая графічная, што я за апошні час гуляў. Я нават не магу сказаць, што узгадай. І ці калі хтось на стрымы ёсць, вось просто паглядзіце стрымы па Call of Duty. Апошняя часціна Black Ops, я не памятаю, якая там часціна была ўжо насамрэч, але графічна RDR на галаву вышэйшая за Call of Duty. Вось гэта просто ўразіла неверагодна. Но вядома, сюжэт аўтэнтычны, прыемны, карацей. Мне падабаецца, адзінае, што не хапае пакуль часу шмат праходзіць. Я там, не ведаю, місіі 3, 2, 4 прайшоў. Ну, щось такое. Я спусціўся з гор, са снегу уніз у гэты гарадочак маленечкі і выратаваў нашых гэтых шлёндр, якіх мы там завезлі ў кабак. Вось, і яны там троху начудзілі. Мы іх абаранілі, ўсё на гэтым пакуль што я скончыў. Так, вожык, ты там таксама накідаў, выбачаюся, што не адказваў. Вось не магу спасылку даслаць. Так, Вікіпедыя, гэта я ўжо казаў. Думаю, спасылку на трэйлер грэшнікаў даслаць. Потым у Дыскорд, калі не забуду. Добра, буду чакаць. Ты цяпер у Германіі да канца месяцу? А што ты робіш у Германіі, вожык? Гэта як? Ты займаешься агучкай нямецкіх фільмаў, ці што? Так. Але мне падаецца, не трэба для гэтага ехаць туды. Так, тут трусаў няма, значыцца, будзем лутаць гэтых двух. Нічога страшнага. Так, што ў нас, дарэчы, надвор'і па часе, ну, вечар амаль што, так што прыйдзецца тут начаваць нам. This'll come in handy. Цвікадзёру не маю, ўсё. І ўсё. Працую аддалена, гадую коцікаў, паліваеш кветках птушак, вожыкаў, вавёрку сёння бачу. Ты што, ў лесе недзе жывеш? О, сепія, выдатна. Пакуначак ёсць. Пачак сепіі.
Цудоўна. Яшчэ і швейны набор. Так, это просто нотатка для кагосьці. Кухня, книга, ложак, вядома. Варштат з каменьчыкам. Куды ты? А ну падрабязніцы давай, то ты сядзіш у Гданьску, на мора не хочаш глядзець у чэрвені, гэта як? Моя жонка тебе зараз пракляне до 10-го колена за гэтае, бо яна марыць пра мора. Так, усё. Тут усё, тут усё, тут усё. Тут. Так, ну давай гэтае будзем адчыняць не туды. Тридцать пять, добра. Тридцать пять, 6. Что там есть? Оу, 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 ничто. Цудовно. Кляновый сироп. Так, давай. Где наши трусики? Ходи сюда. Один, другой. Так, збираем. Ножа нема, там руками разбираем. Так. Я веду, там просто зноў зажимаюць фільм про другую сусветную. Здымаюць фільм про другую сусветную. У Германии? Маеш на увазе? Прышпільна, калі так. Але, боже, ты ўсё равно не кажаш, што ты там робіш. Я разумею, што ты здальна працуеш, але ты ў Гданьску здальна таксама. Ой, я забыўся, што трэба і папіць, і паесці. Ой-ой-ой. Што гэта я такое раблю? А ну. Вось так. Во, іншая справа. Так, збираем. Гадзіна 20. Давай. Да нікуды я не... Не, я разумею, пра што ты зараз жартуеш. Это ў сэнсе того, што... Так, давай, пі ваду. Зараз штосьці з'ем яшчэ. Так, клён не, вось гэта так. О, выдатна. Так, і апошнім. Гадзінку 20, акурат такі вечар. Мы зараз сабе вось на все, што засталося у нас ад стаміны, зробім сабе вады. Выдатна. Яна гатова з'есці коня. Так, і скур трэба таксама скідаць. Што ты не скідаеш? Так, ну што, губляем запалку. Ён пісаў 8, у нас не 9, а 8. Стоп, а што у нас па гэтых 13? Ага. 2-3 кніжкі. У нас зусім не шмат паліва. Так, 20 хвілін, каб 7 гэтых здабыць. Так, не спяшаемся, паціху сабе збіраем палкі. Каб усё прыгатаваць. Так, 4 кавалкі мяса. Так, я добра памятаю. Это приблизно 2,5 килограмма мяса. То бок, при бягучым узроўні навычкі гэта... Ну, 2,5 гадзіны. Так. У нас там 13 мелася галінак.
Зараз мы ще сабрали десятку. Так. Ну, то бок трэба пазбіраць нармалёва тут пахадзіць. Пакуль дазваляе цеплыня. So hungry. Та вядома, што ты галодная, чакай. А мы, калі што вожачак, у Беластоку вавёрачку бачым кожны дзень. Вось толькі можам выйсці сабе ў парк пагуляць. Там гэтых вавёрак хоць рукамі лаві, разумееш? Я літаральна напісаў, чым займаюся. У цябе атрымліваецца ад тваёй агучнай справы вакацыя. Просто не дома у сяброў. У госцікі паехаў. Ну так і кажы. А то я ўжо хвалявацца пачаў, што можа проста змяніў месца жыхарства. Можа ты ўжо вырашыў не ў Польшчы жыць, а ў Германію. Хто цябе ведае? Ты чалавек таленавіты? Навычкі твае, я мяркую, карыстаюцца попытам. Так, не, я уніз не пабягу, бо зноўку ногі падвярну. Хай гэтыя галіны там і застаюцца. Я тут сыду. Так, колькі у нас, дарэчы? 39. Ну, павінна хапіць. Павінна хапіць. Кара? Адкуль? З цябе? Каб вы разумелі, я ўпершыню кару тут знаходжу. Ніколі не знаходзіў. Шчыра кажу, як ёсць. Каб з гэтай бярозы, адзінай бярозы, вось тут, вось на гэтым кавалку кара ўпала. Ого. Навычкі таленавіты, смеецца сам сябе. Ось ты недаверлівы які, ну. Так, я калі сюды прыйшоў, я 2 каменчыкі падабраў, тут з'явілася 4 адкуль. Хто падкінуў? Страшно. Так. Значит, берем, подпаливаем. Вось так. Запаливаем. На, глядите, что я не даю. О боже. Так. Бяросту ён яшчэ падпаліць. Ой-ой-ой. Так, трэба нарабіць сабе паходнікаў, будзе яшчэ, слухайце, з 39 там. Ну, я спадзяюся, што хаця б 5 свежых паходнікаў я сабе зраблю. Вельмі трэба. Perfect. Ну, і не кажы, дзеўчына, ты просто богиня. Damn it. So hungry. Так, додаем. 20-очка. Раз, два. И смажится. О, цудоўна, значится, тут мы поставим воду себе. Так, так, так. Ну, ты в таким выпадку згарай. Ось так. Колькі цікава гэта калорія было. Давай, 2 літра, 2 літра. Так, 2 гадзінкі, 28 хвілінак. «27 хвілінак. Што мы можам за гэты час зрабіць? Павязка нам не трэба, вось гэта трэба. Каб не губляць час увогуле. Так.
10 хвилин. Цудовно. І з'їдаємо одразу. Ням-ням-ням-ням. 6 хвилин. Значить, з'їдаємо одразу. Так, і опошній кавалочок. 38 хвилин, так. Цудовненько. Ході сюди. Я ще шипшина. Одна зосталася, до речі. Так, усё. 6 хвилинок до готовности 20. Что мы еще можем сделать? 20 хвилинок. Ну, кашу мы будем робить себе троху позднее. Что може адремонтовать треба? До речі. Ремонт. О, 45 хвилин. Боже мой. 45 хвилин. Ніщо собі. Сколько собрать? 30 хвилин. Ну, 30 хвилин за шмат. О, у меня тут 13 засталось. Давай сюда. Так, так, так. Есть. Вот это цудовно, что яно есть. 81 соток. Шпільно. Давай. З'їдаємо. Зараз будемо собі парити все на світі. Зміщаємо ось ГТ. І готуємо собі горбатку. Давай. 13 хвилинок. Мне подається тут. Ось так треба зробити, потім глядіть. І випиваємо. Смакота. Двадцять 8. Добре. Готуємо каву. Давай каву. Покладемо у кишеньку, щоб нам відпочити було добре. 14 з 12. Так. Кидаємо шипшина неба. У мене более спаталяльних шмат, тому просто. Так, і кольки у нас 2 години. Супер, ще 2 літри води можна собі зробити. Так, 50 хвилинок. Гэта 0,5 буде у нас, до речі. О, підходить. Так, давай-ка мы усю каву приготовим себе. Я б, до речі, коли б повертався би на базу туристичну, я б собі забрав би гэтага скура і вантроби. Давай-ка собі ще гарбати запарим і вип'ємо її. Ось так. Хто там на ніч? П'є 2 кубки собі гарбати, а? Хто так само робить, як я? Так, цудовно. Ну, можна зробити. Покуль є така можливість. 41. Все добре. 1 пачок уже приготовили, выдатно. 28. Так, 15 хвилин. Судовно. Так, и 50. Ну, давай воды. Пол-литра поставим. И тут так само пол-литра. Так.
літрик води. Усё, мы сытыя, задаволеныя. 13, 15, 47, гэта прыблізна будзе 30, калі яно закіпіць, і 15 хвілін яна не павінна згубіцца, таму мы можам класціся спаць спакойна сабе. Так, можа не 9, але 8 гадзін дакладна. О, цудоўна. Бяром. Так, бляшанкі у нас же ж былі яшчэ, правда? Не, бляшанкі не былі. Заміраем. Ты яна зноўку есці хоча. Яна з'ела 2,5 кілаграма труса перад сном. Паспала і такая, я есть хочу. Не дзеўчына, а мара. Правда? Я кажу, з такіх лягчэй... О, 20%. Такіх лягчэй апрануць, чым пракарміць. Пойдзеш на мід. Добра, добра, вожчык. Ты гэтае, ты можаш мне, калі што не... Як гэта, бляха, справаздачу не рабіць, таму што патрэбна, то ідзі. Добрага стрымудня лета жыцця. Дзякуй вялікі за пажаданне. А табе добра адмітынгаваць. Так, кромкачы паляцелі. Вось пытанне зараз, ці палепшыцца на дворе, ці пагоршыцца. У мінулы раз, калі мы шлі тут, яно пагоршылася. Былі абставіны блізкія да гэтых. Так, мы ж там нічога не пакінулі, правда? Мы сабе ўсё забралі. Адзінае, што там сохнуць скуры. Гарбата ёсць, ежа ёсць, адзенне ёсць, нават антыбіётыкі ёсць. Так. В сутнасці ўсё, ідзём. Зараз трэба будзе акуратна, бо там ёсць засідка, а каля яе можа быць медведь. Няхай тут не было мішы, але там можа быць. Карацей, ёсць адчуванне, што гэтых трусаў есці гэта больш калорыяў згубіш сабе, чым з'еш потым. Так, там хтосьці ляжыць, пер'е можна сабраць сабе. Правильно разумею? Так. Адное. Усё? Сквапныя паскуды. Вы не кромкачы, вы куры. Так, олень. Добра. Калі ёсць олень, значыцца ваўка нема. Можна ісці. На жаль, тут не бярозку, нічога не забраць сабе. Ножоўкі нема. Може тут хаця б дровы знайдуцца. Клён? Клён. Дзіўна, што ні воднай галінкі няма на зямлі. Хаця б кволай нейкай. Что там? Дровы лежать. Мерзнешь? Дзяўчына, что такое? Я бачу, сонейка пробивается крыху, так, то, может быть, можно будет распалить себе вогнище. Или что, ты не хвалился?
Так, у минулый раз он был тут. Памятаете? Мохнатым задом своим тут вилял. Так, ну ходим. Сідаємо на кукишки, паузим потиху. I think my stomach is eating itself. Це правда, слухай, вона так і каже. Що їй не стравник. Єсть і сам собі. Ну, нам шансує, я ось так вам скажу, що нам шансує, що медведя не сустракаем поки що. I think I can use this. Так, може бути, може. О, фальшфер є, добре. Замену знайшли. Тому що ми спалили випадково. Так, ось рогоз мені потрібно. Тут же шмат рогозу було. Я пам'ятаю. Где рогоз? Кто собрал? Так, давай ось так. ХП не гублять. До речі, у нас фул ХП. Приємно, приємно. Там яшчэ мох. Гэта таксама можна пакуль што пазбіраць, пакуль што. Так, усё. Апошні кавалачак тут. Вось ён. Так, мох можно взять. И нам треба крыху улева ісці адсюль. Там нас нічога не цікавіць. Здесь гэтай равуць. Паскуды чорныя. My fingers feel numb. Здранцвелі. Ну вось, да рэчы, сонца з'явілася, то можна будзе распаліць вогнішча сабе. Так, там хатинка малая. Цудоўная надвор'е, просто неверагодна цудоўная. Так, Кацей трошку адходзіў мороз. То нічога страшного. Ты глядзі, чаго мы дасягнули. У нас фул хп, у нас сытасць блізка нуля. Давай так. Мы знайшлі сабе лінзу. Гэтае ты бачыў. То бок
Надвор'е у нас цудоўнейшае. Зараз мы можам з гэтым скарыстацца, каб пераўтварыць, дарэчы, у паходнікі вось гэтыя кніжкі, якія мы знайшлі. Так, усё. Усё, сапраўды ўсё. Тю. Та ну. Нават шкарпэтаў няма ніякіх. Нема куды рук дзець. Гэта я тое самае... О, цвікадзёр, выдатна. Ось і ўсё. Глядзіце, што ў нас атрымалася. Мы можам павярнуцца на ГЭС, каб далутаць яе. Усё роўна мы ж пойдзем туды за... як яго? Ой, каб яго трасца. За вугаллем. Там 9 вугаляў у нас. Ён нас патрэбіцца. Дарэчы, мы молат не знайшлі тут. Мы не знайшлі на гэтай лакацыі молат. Ножоўку мы, магчыма, яшчэ знойдзем. На гэтым надрыве, але молат не. Хутчэй за ўсё не. Так, потым трэба будзе павярнуцца. Бляха, надвор'е проста смак. Палутаць гэтых аленяў, каб адзежа была, а то мы ў мінулы раз за надвор'е кепскага не маглі гэтага зрабіць. Так, каб не губляць ХП, з'еш адную. Хтосьці да цябе забраў молат, шкарпэты і запалкі. Ну, тое, што запалкі сабраў на гэтай лакацыі, ды і на мінулай таксама, гэта 100%. Гэта 100%. Гэта ў мяне няма сумневу, што хтосьці тут да мяне ўжо быў. Дарэчы, ж няма... Трэба ўзгадаць жа ж таксама, што няма спальніку. Гэта асноўнае, што нас будзе ўтрымліваць ад такіх лакацый, як попельны каньён і ўсё такое. Ды, дарэчы, без спальніку таксама не залутаць і Ваўчыную гару. Ну, карацей, нам тут у гэтай гульні дакладна зараз прыйдзецца так сутнасна, сур'ёзна папацець, каб усё здабыць, што нам неабходна. Так, мы вось падышлі да ўваходу на гару. Драпежнікаў я не бачу, дарэчы. Нават ваўкоў няма на лесапілкі. Алло, чую толькі. Во, пабег. Так, гэта добра. Без спальніку не плацеш. Літаральна так, але ў гэтай гульні не. У гэтай гульні, на жаль, без спальніку не ляжаш спаць нідзе, дзе нема ложку. А проста на зямлі гульня не дазваляе спаць. Вось калі б можна некую пячору зайсці, там распаліць вогнішча, вось, і ўсё на гэтым сказаць, тыпу, я тут буду спаць, не, гульня не дазволіць. Так, можна заўчасна, але няхай сабе. Так, падымаемся ў гару, тут можа быць і молат, і ножоўка, дарэчы. Так, а молат мы ў мінулы раз знаходзілі у... Маці, на турбазе мы знаходзілі яго. Так, што значыцца тут мы будзем рабіць? Зараз мы тут даходзім і ідзем у турбазу. Пакідаем усё лішняе на турбазе і ідзем праз хацінкі, праз возера з паходнікамі-каменьчыкамі. Лутаем хацінкі і ідзем на ГЭС.
З ГЭС ми лутаємо усе шафи, які там засталіся. З допомогою походників, відомо. Ветер починається. І ведаеце, што гэта азначае, што мы не распалім вогнішча з дапамогою лінзы. Ось такая вось лухта. Бо мы зараз не ў тым становішчы, каб нават паходнік не запаліць ужо. Хутка змянілася надвор'е на кепскае, бачыце? Халера ясная. Так, хутка трэба лутацца і сыходзіць уніз. Так, гэта што такое? Штосьці там на лапе з'явілася, потым паглядзім, дзе гэта. Тут ёсць. Молот. Выдатна. Вельмі пашанцавала. З молотам так. Так, дзе тут падняцца можна на гэтую гару? Так, ужо палова праблему вырашаная. Але ніхто забіў, сам падох, магчыма. Тут жа ж няма такого, што хтосьці забіваць абавязаны. Так, хадзім сюды спачатку. Тут гэта мы залуталі, тут скрыня яшчэ. І можа быць, нажоўка тут будзе наверсе. Шкода, але нема. Так, тым часам у нас перагруз, а я падсюль спусціўся менавіта па тросе. Тут цяплей. Давай так зробім. З'ямо трошки, паглядзім, што у нас там за надвага такая 3 кілаграмы. І у нас 4 кілограм. О! І ўсё. Амаль што вырашылі пытанне. Ось так. Сыходзім уніз. І хуценька спяшаемся да вежы. Лепу, світаначкі, рейнтайм. Колькі мяса? Няма. Няма мяса ўвогуле. Мы пакуль што яшчэ не палюем ні на кого. У нас няма абсталявання ніякага. Позіхае ўжо. Малая. Нема ні луку, нема ні стрэлаў, нічога няма. Па сутнасці ж выжываем? Выжываем неяк. Так, галоўны герой жанчына. Мінулы быў мужчына, таму які бясслаўна падох. Таму ў гэты раз узялі жанчыну. З надзеяй на тое, што яна справіцца лепш. Штосьці мне падказвае, што нам трэба было ісці ўправа. Не ўлева, а не ўправа. Тут гора канчаецца.
Жанчыны больш вынослівыя. Ну, паглядзім. Лепус. Што з гэтага атрымаецца? God, yeah, freezing. Так, бляха, дзе пад'ём на гару? Вагончыкі знайшліся самі сабою, а пад'ём на гару дзе? I've never felt so cold. Ось тут падымацца варта, ці што? Драпежнікаў няма побач. Зараз залутаем гэтую хату, будзем хавацца. Так. Ані пачынае кожен дзень так, ну не кажы, слухай, яна ныць любіць. Гэтая малая. Так, добра, хадзем сюды. Where can I find something to eat? Так, наколькі я памятаю, гэта ж не бярэцца з сабой, праўда? Но ён толькі разразаецца. Яшчэ адно візьмемо. Адзін наступны лутаць. Так, ад старасці спарахнела муфта на порчні, 6-гадовая вось першая паломка, ладно знайсці паесці, як яшчэ цёпленькая было. Не, ну гэта ўсё залежыць ад нас, дзе мы там будзем, як мы будзем ўсё гэта гатаваць, падрыхтоўваць і ўсё такое. Так. У гэтым і ёсць сэнс гульні. А што у цябе, дарэчы, там кава-машына зламалася? Та нічога. Вось я ў панядзелак выйшаў. I'll take it. Каб адвесці сваю сям'ю там у садочкі і ўсё такое. Заводжу гэтую машыну. А яна мне бла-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 бла. Перапужаўся пиздец. Штосьці там не тое. Павінен буду ў пятніцу адвесці на варштат, каб яе паглядзелі. Ці то гэта рухавік пад замену, ці то гэта ёсць такое меркаванне, што ўсё ж такі не рухавік, а генератор паляцеў на кавалкі. Вось, даволі непадстаўнае меркаванне на гэты конт, што гэта генератор. Так што кава-машына гэта Ізі-пізі, як кажуць у нас у Беларусі. Так, хадзі сюды, дзе тут у нас было, не было. Трэба было, дарэчы, кашы сабе напарыць, а я нешта гарбатаю займаўся. Так, няма нічога. Ведаецца, прыйдзецца вось гэту з'есці пакуль што. Бляшанку. Так. Хадзем, што у нас па вазе 30, пакуль што 26 мы цягнем. Трэба неяк падняцца. Падняцца наверх, на гэтую вежу. Вось туды мне трэба. Давай, родная, давай. I'm not sure I can carry much more. Куды ты дзенешся? За гэта... Со спальнікам падстава, ну...
Та нічого, пакуль што не страшна, пакуль што ўсё больш-менш. Знойдзем дзе-небудзь яго. Адзінае, што на разбітую чыгунку не варта, мне падаецца, ісці адразу. Нават калі ёсць зброя ў выглядзе луку і стрэлаў. Зараз яна сабе ногі пакруціць. Не пакруціць, таму што не ўзыдзе на гэтую гару. Хадзім тады ў правы бок. Так, дарэчы, калі потым уключаеш гэты рэжым, яна... О, нішто сабе, я не ведаў, што гульня зберагаецца, калі ты проста уключаеш рэжым праз гэтыя мадыфікацыі жытла. Цудоўна, калі так. Карацей, налева таксама была памылка ісці, бо гэта не шлях да гары. Дзе вежа знаходзіцца, дзе можа быць нажоўка нашая. Так, ну ветер сціх, што добра. Ветер дзьмуе цішэй, гэта прыемна. Ой, слухайце, мы ўжо даволі даўно гуляем. У нас тут яшчэ 15 хвілінак, как мне хопіць, мне падаецца, на сёння. Так, павінна выйсці да лакаматыву, праўда ж? Я ж не заблукаўшы. Локомотив, правильно. Так ты жартуешь. Так, где подъем на гэтую вежу? Подъем, каб знайсці ножовку. О, Ралев, дзякуй за рейд. Нечакана. Усім рейдерам вітаначки. Добре погуляли. Пурбай, вітанки. Сподіваюся, що добре погуляли. Моя повага, дякую. Дякую тобі за використання пунктів. Мети, Єгор. Вітанки, Ральф, вітанечки. Як справи у тебе йдуть? Все добре? Ти, як завсюди, працюєш з вечора? А раніцу стрыміш? Як доўга яшчэ гэта будзе працягвацца ў цябе? О, ветер сціх. А, Лера, цябе бяры, як добра. Не сціх. Гэта мне падалося так. З раніцы могу толькі стрымаць. Я памятаю, дык гэта ж уже, мне падаецца, даўно ў цябе, месяца 2, як мінімум, можа 3 нават. Ой, боже, я уже не памятаю гэтага шляху на вежу. Холера тебе бяры. Придется шукаць потым. Трэба сыходзіць уніз і ісці на гэтую, бляха, на турбазу. Бо мы ўжо схаладнелі, бляха, згаладнелі. У нас усё не на месцы. Дзякуй Богу, што молат знайшлі, а гэта азначае, што мы наўпрост пойдзем на гэтую... Ой, маць. На дрыглу. Дзякуй за фоллоу, дзякуй.
Дякую за фоллоу, шановний. Берлінер Бай. Мне падаецца, ты ўжо быў падпісаны. Ці штосьці не так просто падаецца. Там можна прайти са сцежкі з пад'ёма на вежу. Са сцежкі з пад'ёма на вежу. Сцежка маеш на ўвазе, якая павінна праходзіць паміж скаламі, праўда ж? Ці не? Я ўжо забыўся, шчыра кажу, што забыўся гэты шлях. Памятаю, што адзін раз там быў, калі у гэты гуляў, бляха, у выжывач на нізкім узроўні складанасці. Перед гэтае схавацца крыху. І калі выходзіў з яе, я памятаю, што паміж скалаў выходзіў на чыгунку, ось да рэек гэтых, і трапляеш недзе паблізу турбазы. Штосьці такое. Яка каля адміністрацыя. Во. Угу. Перахалоджанне можа быць. Так, ну ідзем на турбазу, там сагрэемся. У нас план наступны. Калі што, мы падымемся потым, калі будуць больш спрыяльныя ўмовы. Мы пойдзем на наступны дзень, а літаральна гэта ўжо будзе наступны стрым. То мы пойдзем спачатку, залутаем возера, распалім вагонь сабе, там нарубім паходнікаў, пойдзем на возера і што у нас, дарэчы, вечар, і мы стомленыя, як сабакі ўжо. І гэтае... Вернемся на ГЭС. На ГЭСе забяром увесь металабрухт, які там застаўся, мне падаецца, мы там пакідалі, і вугаль таксама. Вось, павернемся сюды на турбазу. Будзе магчымасць, сходзім на вежу. Во, вот тут, вось гэтая сцежка, мне падаецца, вось тут я выходзіў. Недзе тут карці. Вось. І на наступным стрыме пойдзем у дрыгву, каб сабе нарабіць з металабрухту нож, сякеру і канцавікі. Стрэл. Такі план. А наступны стрым па качцы будзе, дай падумаць, можа быць у пятніцу, дарэчы, заўтра, калі будзе стрым, то па танках увечары ў Еўратрак пойдзем гуляць з хлопцамі, так. У пятніцу не плануецца нічога такога сур'ёзнага. Гэта азначае, што увечары яшчэ будзе стрым з ВРВ у SnowRunner, і зранку, як я казаў, 2 гадзінкі танкаў, мабыць. Ну, паглядзім, як яно станецца. Відэа я ўжо не буду рабіць на гэтым тыдні, бо ўсё апублікаваў, што мог. На наступны тыдзень буду здымаць на наступны тыдзень. Пакуль вось такі план. Каб падняцца, трэба бліжэй да вагончыка падысці, павярнуць у бок вежы. Добра. Вельмі рады, што падабаецца. Так, і пацяплела. Ну ты, куроты, паглядзі, ну. Ай, вечар. Ладно, усё. Ідзем. Пацяплела, калі я дайшоў да хаціны гэтай ўжо. Так, дзяўчына, зараз усё скінеш. Сюды хадзі, гэта нам не трэба. Гэта кухня, не трэба чытаць яе. Гэтая сюды, гэтая сюды. Гэта мы з сабой цягнем, бо яно нам трэба. Пад'есі крыху, каб не губляць здароўе. Папі вадзіцы. Вось так. Так. Давай будем прибирацца тут пакуль што. Гэта крыніца дроў. Сюды. Ложак сабе трэба прынесці. Вось так паставім. Трэба прыбраць гэтага хлопца, які сядзіць тут, сумуе.
30 хвілінок згубіць свайго жыцця. Так. Давай камод уніз таксама аднесем. My stomach feels like an empty pit. Так, неяк так. Добра. Што можна такого з'есці? Вось гэта можна з'есці. Угу. Так, усё ёсць, усё ёсць. А ці будзем штосьці гатаваць? Не будзем. Не будзем тут гатаваць, запалку не хачу губляць. Адзінае, што, слухайце, вось што можна зрабіць. Вось так. Паспрабаваць зараз з дапамогаю. Так, сонейка ёсць. У нас же ж можна выкарыстоўваць не запалкі, правда ж? Угу. Ось так. До рэчы, SnowRunner не дужа гуляць на стырне, няма адваротнай сувязі. Яна круціцца нібы холастую, вельмі лёгка. Ну, ось не дапрацавалі. Але маглі б, правда? 69.05, то бок ты за 4 гадзіны стрыму. О, як цудоўна, о, як цудоўна. Ось так ось. Так, паходнік. Цудоўны паходнік. Яшчэ адзін. Але, падаецца, гэтага хопіць. Хадзем туды, наверх. Зараз будзем сабе рабіць вады. Напарым сабе кашы. Аўсянка у нас ёсць. Маглі б, калі пры яздзе стырно не вяртаецца ў цэнтр, гэта не прыкольна. Гэта зусім не прыкольна. Гэта не натуральна, як тое можа толькі быць у максімуме сваім. Ай, малайчына, якая дзяўчына, ты проста бляха. Вось так. Ты пакуль там дагарай, а мы тут сабе вады напарым. Так, сюды пакласці, гатаваць. Вось так. «16 хвілін ажно, а? Так, хутка ён згасне, трэба за кніжкамі схадзіць уніз. Так, але я, ў прынцыпе, так прызвычаюся, у SnowRunner гуляць на геймпадзе з PS4, там норма. А я на клавіатуры гуляю, мне нормалёва і так. Кніжкі давай, што ты мне суеш гэтыя. Халера цябе бяры. Ух, ледзь ногі варушыць. Ну все, карацей, мы зараз будзем рыхтавацца. Рыхтавацца, кінуць усе. Так, ты давай паліва і кніжкі, не драўніны, не. Потым пойдзем спаць. Мяркую, што 4 гадзінкі нам спатрэбіцца. Выжыць звонку, гэта ў нас гэта вось рэвальверы 100%. Знікаюць усё. Так, і гэта скідаем. Вогнепальнай зброі тут няма, таму з лёгкім сэрцам пазбаўляемся ўсіх кніж. Есі, дзеўчына. Ну, цудоўна. Давай яшчэ прыгатуем усё, што ёсць у наших кішэнях. Нарэшце, чулі, там лесту, здаецца, нацыяналізуюць? Чуў. Ой, перажываюць, слухай, усе гэтыя зэтнікі.
Просто я калі глядзеў, я так насалоджваўся гэтаму. У іх там просто пердакі гараць. Як яны ссуцца, нават самыя вялікія каналы на гэты конт. Просто трэш. Што за людзі? Сорам на іх галовы, вось што. Ну так, лес-то там выкатила. Так, до закипания 16, до готовности 15. Давай. Так, цікаво, а колькі там порцій будзе ў гэтай аўсянкі? Там не лес-то выкатила, там же не ведаеце, вы, хлопцы, цікавіліся калісьці гэтым, але вельмі даўно, калі у якім годзе перавыбіраўся Пуцін, памятаеце, вось да 24-го, у 19-м хіба што, правда? Яны афіцыйна падтрымалі. Ну, гэта і было на самым пачатку, насамрэч, Філ, то бок, ну, там жа ж, калі не ведаў, то усе казалі, што офіс... 2 гадзіны. Офіс быў надта саўковым. Так, яна ўжо спаць хоча, моя дзяўчына. Трэба троху патрымацца. Чуеш, тут яшчэ ўперадзе... кулінарная другая. Вось. І гэта ўсё было з-за таго, што там жа ж чалавек, які кіраваў, адзін з топ-менеджераў. Ён вось такі. Незвычайны. І ён дапамагаў Пуціну вось на мінулых выбарах, не тыя, якія былі апошнія, а перадапошнія. У тым сэнсе, што ён зрабіў партыю, ён зрабіў кампанію сваю, там уклаў асабістыя грошы на ўсё гэтае. Вось, і такім чынам ён тыпу наблізіўся ўжо да палітыкі, але вось зараз час такі, што... Так, 3 хвілінкі. Час такі, што ўсіх, хто набліжаны, іх у першую чаргу пад гэтыя жорны кідаюць. У 18-м, во, дакладна. Я памятаю, што до 20-го года гэта было. Вось. І ўсё, а калі яны раздзяліліся, мне ўвогуле вось вкорвае гэтыя вось... У іх жа там і ангар, тыпу савецкая чырвоная плошча. У іх там штосьці яшчэ з'яўлялася такое вось наўмысна накіраванае на падтрымку рэжыму і ўсё такое. Ну, карацей. Мне ні кроплі не шкада, што там лес-то хтосьці прыціскае. Яны гэтага заслугоўваюць на ўсе 100. Так, арбата ёсць, гэта ёсць. Мяркую, што трэба вады паставіць. Гадзіна ёсць. А гадзіна 15 хвілін, во, вось так. І вось так, паўлітры, 19 хвілін, гэта будзе добра, а гэта 29 хвілін, 57. Ёсць палка нейкая. О, зараз я паходнік разбяру, і можна ісці спаць, а потым толькі не забыцца падысці, забраць. Дадаць паліва, палка. Бэм! Вось так вось. Усё. Выдатна, просто цудоўна. Ну, понятно, але на сваіх афіцыйных рэсурсах тыпу маўчалі, звычайна, бо все зразумелі. Так ёсць. Так. Яны ж баязліўцы, яны проста хвоста падціснулі і ўсё. Гэта зразумело. Так. Кладземся спаць і на гэтым усё. 9 гадзін. Адпачываю. Паша, дарэчы, правильно написал. Товарищи, произошла чудовищная ошибка. Так і было. Усё, карацей. Усім дзякую велічэзна за прагляд. На сённяшні дзень мы з The Long Dark скончылі.
Вось, хто не падпісаны, падпісвайцеся. Вось, мо ён недастаткова набліжаны, так і ёсць, Пурбай. У гэтым жа ж і сэнс існавання гэтай сістэмы. Там выжываюць адзінкі. Гэта было і у савецкія часы, калі ты цікавіся гісторыяй менавіта савецкіх часоў. Пры кожным кіраўніку было ўсё тое самае. Калі прыціскалася, калі наступаў крызіс нейкі эканамічны, палітычны, заўсёды толькі самыя-самыя набліжаныя адзінкі заставаліся, усе астатнія проста пад нож. Вось, дзякую за стрым і вам велічэзны дзякуй. Заўтра ўвечары а 8 вечара па польскім часе будзе стрым з хлапчукамі з Украіны па Еўратрак сімулятар. Вось, так што заходзьце. Ну, а як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вамі пабачымся на наступных стрымах. Усім пакуль.